Вітаночки, шановні! Віншую вас з надыходзячым Новым годам, і я вырашыла і вам і сабе зрабіць падарунак на гэты Новы год, каб разам з надвор'ем, якое просто зараз цудоўнае і снежнае, якраз самы час, каб гуляць у Skyrim. Вітаначки, ауч, патейто. Рада бачыць на стрыме і ўсіх астатніх таксама. Вельмі рада вас бачыць. Дык вось. Падаруначак вам і мне і ўсім Skyrim. Божахна, я просто абажаю гэтую гульню і вельмі шкадую, што ніхто не хоча запёркі набываць. Ну, там у чаціку недзе збоку ёсць пёркі, і можна, там ёсць некалькі варыянтаў гульняў, і можна значыць, калі вы дастаткова праглядзіце, атрымаеце дастаткова пёрак, то прагаласаваць за тое, якая гульня будзе на наступным стрыме. О, вітанкі. Гамонка мяне не дуже цікавіць, але, мабыць, патрэбна дапамога з чарамі выклікання. Вітанкі, спадар, Фініс Гестар. Так, я ўжо не памятаю, што тут адбывалася, але, здаецца, я праходзіла квест гільдыі чараўнікоў. Зімаўлада і апошні квест, які я атрымала, гэта Ураг Грушоп шукае апісанне Архімага Шэлдора, каб перакласці іх і прынесці карысць калегі. Ён просіць мяне пашукаць для яго асобнік. Гэта вось я у кіраўніка бібліятэкі ўзяла квест па пошуку рэдкіх кніг, але я бачу, мяне зараз чакае спадар высокі эльф, каб, я так разумею, працягнуць квест. Альянсы і танкі, гэта Аркрейдерс. Не, гэта не Аркрейдерс, але я абажаю твае спробы угадаць бягучую гульню на стріме. Надыходзячы. Анкан, там. Ідэя, у меня для тебя есть питание. Тебе довелося побыть у Сарталі, так? До моей уваги довели, что там нешта знайшлося. Так, у мяне не выклікае даверу гэты чараўнік, як я разумею вас, таму мы будем ухиляться ад адказаў. Я ведаю, што тебе там бачылі. Калі ласка, не абражай мой розум. Толздзіл по-ранейшаму там, верно? Я чакаю падрабязнасць справаздачы, калі ён вернецца. Адкуль ты ведаеш аб гэтым? Гэта даволі прамое пытанне. Гэта ж ЕФ. Супер, зараз чатик будзе угадваць гульню, так? Так, я спытаю, чаму яго гэта цікавіць. У Сарталі знайшлося нешта дастаткова важнае, каб Толцер даслаў новага чальца калегі даставіць звесткі аб гэтым. Гэта гучыць у дакладнасці як справа, якая цікавіць усіх, асабліва мяне. Дзякуй за дапамогу, цяпер можаш ісці. Не падабаецца мне. Не падабаецца. Так, цяпер. Ці вось гэта ўсё ж такі асноўны квест. Я вось, калі шчыра, папросту забыла, што, які будзе... Окей. Які будзе працяг калегі, магчыма, якраз такі вось гэта. Таму зараз пастаўлю па знаку на гэты квест. Ён пакуль яшчэ не выйшаў, больш так Call of Duty падобна. Дарэчы, магчыма, якраз такі на Call of Duty больш падобна. Так, ну што? Калі я калісьці была прадметам гонару для насельніцтва Зімаўлады, але цяпер яе ненавідзяць і баяцца. Таму што яна адна ацалела, калі Зімаўлад абрынуўся. Так, я выйшла некуды дуже высока. Трэба было ўсё ж такі пайсці па прытках, але затое можна пабавацца, як яна прыгожая ва ўсім гэтым холадзе, надвор'е прыкладна як зараз. Так, значыць, зараз пагляджу, куды мне трэба выправіцца. Прапаную працягнуць проста калегію
квест калегіі чараўнікоў і значыць ну а там паглядзім, што атрымаецца. І нешта я не бачу, значыць адшукаць скрадзеныя кнігі гэта крэпасць смерці бляск. Гэта знайсці пытанне пытанне пісанне Шалідора. Гэта прыкладна ў адной мясцовасці, і калі выправіцца сюды, то можна і 2 квеста адным махам зрабіць. Але як сюды выправіцца? Можа, так, калі прайсці па беразе, калі тут можна прайсці, але я не памятаю, каля шчыра, ці можна прайсці да зарання, заадно адкрыць яго, прайсці ось так, ось так. Таму што тут горы. Калі паперціся праз горы, нічога добрага ад гэтага не атрымаецца. Ну ладно, паглядзім. Але спачатку мне трэба спусціцца. Так, трэба ўсё ж таки было пайсці па прыступках. Так, дзе тут прыступкі? Вось яны. Дарэчы. Што? Тут столькі кніжачак. Конечно, тут же бібліятэка, чаму я дзіўлюся. Зала элементаў. Я дуже падабаю, як тут называюцца залы. Так, Анкана тут тусуецца. А где выход? Вон выход. Так, тихо, напевно, такий ветер виє. Так. І ось ця статуя, і боже, якої яно все атмосферне, просто в захопленні. Калі пачынала толькі стрыміць Skyrim, то паабяцала, што не буду заходзіць у калегі магаў, таму што я пры кожным праходжанні Skyrim. Ну, як праходжанні, я яшчэ ніводнага разу не прайшла асноўную сюжэтку Skyrim да канца. Ось, але вось гэтую калегію кожны раз сюды завітваю, не кожны раз праходжу, але завітваю. Ой, так, прыбяры. Так, як цябе прыбраць? Кожны раз забываю, як прыбіраць гэты... Всё. Не. Перасунуць, пакінуць, прыбраць. Ось. Якая цікавая логіка для пакідання па знакі? То бок, каб яе выдаліць, патрэбна паспрабаваць паставіць новую. Так, а калі я падыду сюды, униз я змагу пайсці, вось так. Это ж я ўсё маршрут планую. Вось так я змагу абысці, мабыць, нешта цікавае там адшукаецца. Ух, тут такія стромкія горы, просто, мабыць, лепш і не трэба. Мабыць, лепш і не трэба, кажа Інвель, і працягвае ісці. Ладно, калі што, у меня ж засталося там захаванне. Не, яны толькі даюцца стромкімі, але спуск тут, здаецца, даволі прыемны такі. Я, дарэчы, нават забыла, што ў мяне зараз актыўнае. У мяне актыўнае адцаленне і меч. Зразумела. Я ўсё ж такі вырашыла мячом махаць, а не чараваць. Выдана, вось да гэтага была чараўніцай, але як паступіла ў калегію чараўнікоў, дык вырашыла за зброю ўзяцца. Ох, тут так холодно, што ажно адчуваецца. Абажаю Skyrim за то, які ён атмасферны. Так, можа прямо вось так пайсці. Тут, напэўна, ёсць на каго папаляваць. Вон яны сядзяць. Я, напэўна, не буду на іх задзірацца, просто прайду міма. Прабягу міма. Яны мяне не дагоняць. Не дагоняць? Не дагоняць. Яны марудныя. Жалезная жила. Не, жалеза у мяне хапае. Не буду займаць. Так, а ты хто?
А это что, устрица? А, волки. Шкура снежного волка. Калі што выкіну, калі не хопіць месца ў інвентары. Здаецца, хтось яшчэ хоча на мяне накінуцца. Там нейкая жывёла бегла, я бачыла. І гэтая жывёла выглядае, па-моему, як мядзведзь. Ладно, адзем адсюль. Хутчэй, а то я сапраўды нейкая жывёла да і накінецца. Я ж збіралася завітаць у горад, але магчыма, ну вот спачатку сказала, што будзе не дуже зручна караскацца ў горы, але тут такі прыгожы перавал, што проста так і вабіць і вядзе прямо да пазнак. Ці ўсё ж такі завітаць у горад? Лепш завітаю. Таму што скараціць шлях я заўсёды паспею, а мы ж... О, заодно наперадзе камень нейкі, які ў мяне быў на мапе пазначаны. Жалезная жыла. Гэта я ўсё гляджу жылы, мабыць, будуць нейкія цікавыя, якія можна і паздабываць. Але жалезна ў мяне хапае. Таму іх я папросту ігнарую. Каб не забіваць яшчэ інвентар. Дарэчы, напэўна, лепш час ад часу хаця бы захоўвацца. Хуткае захаванне. А хуткае захаванне, па-моему, на F5, каб не заходзіць у меню. F5 же? Так, F5, вот это. Ох, якое тут все холодное. Зусім не так, як... Я нават забыла, як называецца горад, з якому мы пачыналі. Цясноў. Ось, як у Цяснове. Цясноў уже, по-моему, самы цёплы горад, нягледзячы на тое, што там вечныя туманы. О, дарэчы. Гэта проста лёд. Мне падалося, там нейкая паўзучая гронка, ці накшталт таго. Каменьчык. Камень вежы. О, і... Ух ты, як гэтая яйка тут ачмурэнна сядзіць. Камень вежы. Тыя, хто жыве пад знакам вежы, могуць аўтаматычна адмыкаць замкі ўзроўня эксперт або ніжэй. Вы можете прыняць толькі адно добраславенне зара. Слухайце, класна. Я, напэўна, я так і зраблю. Гэта проста ачмураць як зручна. І гэты камень, конечно, так знаходзіцца, што адсюль... Там лёд ці вада. Калі вада, то можна было бы Не, стоп. Ціха. Магія. Так, магія. Не, я не буду рызыкаваць і лепш пайду назад. Так, пайду назад. Куды я пайду? Это, конечно, яшчэ пытанечка. Бачу нейкую жылу. Жыла, што за жыла? Жывасрэбная жыла. Так, давайте здабываць. Да, што калі здабываеш, нельга камеры круціць. Гэта, конечно, вялікае упушчэнне. Потому што, як бы, не пашкодзіла... Тут дзве жылы. Окей. Не пашкодзіла бы, конечно, сачыць за атачэннем. А то раптам падбегуць якісь медведзі, пачнуць атакаваць, а ты нават не заўважыла. Лагае. Ну, вы ж ведаеце, што зараз магчыма праблема з інтэрнэтам. Таму, прабачце, я са свайго боку зрабіла ўсё магчымае, каб падлучэнне было стабільна. Я зараз на проводзе, так што калі лагае, то гэта інтэрнэт, і ён не ад мяне залежыць. Так што ўжо выбачаюся. Віспісел, вітаначкі. Так, беларуская лакалізацыя пераклала назвы гарадоў, і я за гэта яе проста абажаю, таму што ўсё ж такі гаваркія, і пакідаць іх як у расійскай лакалізацыі, ну, вялікае упушчэнне. Так што я абажаю проста абажаю беларускую лакалізацыю. Так, гэта я сабрала травяной струк. І я забыла, ці ў мяне ёсць
Трав'яний струк, ці я його і ела. Трав'яний струк. Чомусь я хотіла його почати шукати на літеру І. А, так, ела. Ух ты, а што гэта за цыдулка для Шэлі? Шэлі, твой карабель мусіў прыплысці некалькі тыдняў таму. Я баюся, што здарылася горшае. Я ладзіў лагер на гары, бо побач зіму співаць свой карабель. Я спадзяюся, што аднойчы мы зноў будзем разам. Спадзяюся, што мы зноў будзем разам. Калі ты чытаеш гэта, то я, напэўна, пайшоў на паляванне або выправіўся за прыпасамі. Я буду чакаць тут, пакуль зноў не бачу твой твар. Твой верхні трыёс. Эх, але ж, напэўна, гэта... Напэўна, вось гэта і ёсць трыёс. Ух ты. Нектар можна ўзяць. Тут жа паблізу карабель мусіць быць, ці гэта... Або ягоныя рэшткі. Там нейкая лодка. І яна мяне вабіць. Я хачу паглядзець, што гэта. У сэнсе, назвы гарадоў на англійскай, дык на англійскай яны і гаваркі. Напрыклад, Вінтерхолд. Вось, Вінтерхолд. Яго пераклалі як зімаўлад і тым самым перадалі сэнс. Або... так, вось што там. Самотнік. Гэта... просто шикоўная. Гэта ж гэты solitude ад слова, ну, solitude, уласна кажучы. І заранні, гэта Don't Starve, калі не памыляюся. Звычайна не перакладаюць, так, але, ну, зноў уже кажу, гэта вялікае упушчэнне, таму што калі назвы гаваркі, я лічу, што іх трэба перакладаць. Так, я чамусьці злавіла ласося. Можна будзе яго прыгатаваць. Так, ой. Так, як адсюль выйсці? І што гэта? Гэта лодка. І тут пазначаны нейкі карабель, але, відаць, вось гэтыя дошкі, якія тут плаваюць, гэта сапраўды тое, што ад яго засталося. І так, ён пазначаны на мапе. Ён пазначаны на мапе, і я нават тут знаходжуся. Ага, вон ён тут. Так, затанулы карабель. Так, а у мяне ёсць якое-небудзь зелле падводнага дыхання? О! Выдатна! Якраз такі ён знайшоўся. Ці хопіць мне часу, каб тут агледзецца? Бо ён у мяне толькі адзін. Так, нейкі куфар. Як добра, што я ўзяла гэту знак вежы. Я не буду зелля папаўнення магіі, прымальнае лячэнне. Выдатна. Вахтунка марскіх жалудоў. Бо я не буду тады губляць час. Куфар. О, якая выдатная броня. Можа ўзяць? Не, яна... Хаця яна... Не, яна мне зойме... Зойме ўсю маю... Весь мой інвентар. Інвентару мне багата засталося. Так. Ладно, напэўна, пора ўсплываць, бо моя орчыха ж не арганіянка. Яна плаваць... У сэнсе дыхаць... Плаваць яна ўмее, яна не ўмее дыхаць пад вадой. Ну, напэўна, я ўжо ўсё тут і агледзела. Всё, всплываем. Всплываем. Наверх. Так, ужо пачынаю задыхацца. Ух. Окей. Гэта было сумна. Магічная ноч пачалася. Што кажу, што табе яшчэ трэба ў жыцці крывязелля. Так, што мне трэба? Па-азерскі завітаў, вітаначкі, радая бачыць. Так, што мне трэба ў жыцці?
Слухайте, напевно, мне патрэбная была тая эльфская броня. Ладно, тады, напэўна, я загадаю якую-небудзь броню. Няхай мне патрапіцца яшчэ лепшая броня, чым тая эльфская, мабыць, якая-небудзь зачараваная. Вось, і... Все ж таки мы зараз ідзем у заранне. Вось яно. І хто ведае, што нам патрапіць. Праўда, я стрымлівацца не збіраюся, я збіраюся будем працягнуць шлях да... Так, ключ підбираю. Працягнуць шлях да... Так, працягнуць шлях да працягу. Выдатна. Пайсці выконваць квест калегі магаў. Так, тут я бачу гэта... О, вустрыцы. Тут вустрыцы, так? Вустрыцы. І недзе яшчэ тут бачыла. Чаму тут такая вода дзіўная? То бачу, то не бачу. Ладно. Хопіць мяне вустрыц. Медведь твой спі. Не трэба на мяне агрыцца. Вінтерхолд прыкладзе, то астатнія холды... Там же, по-моему, холд, только Вінтерхолд. З вялікіх гарадоў. Вось, Ветрагорскі яшчэ. Хутчэй за ўсё, астатнія холды пераклалі, просто я зараз не ўспомню так сходу, што яшчэ ёсць. Тут тое, што на англійскай перакладалі, а тое, што на якіх-небудзь скандынаўскіх мовах, каб захаваць, ну, вось гэту атмасферу, гэта не перакладалі. І гэта просто супер круто, я лічу. Так, я не караскаюся, вось медведя абышла. Спадзяюся, што абышла, і ён за мной не пагоніцца. Ось, марскія жалуды пазбіраю. Ось так, што тут файна паперкладалі. А тут же ёсць нейкі горад, зараз вспомню, не Зімават, а Ветрагорск, гэта Вінт... Як же Вінт... Вінтхельм. Ось тут, по-моему, пераклалі ўсё ж таки. Хельм. Ладно, по-моему, атрымалася просто выдатна. Так. А то Ветрахельм гучала бы дзіўна. Так, Хоркер. Не ганіся. Не ганіся за мною, ты ўсё адно не дагоніш. Божухна. Я подумала, гэта цмок. Ваўкі, ладно. З ваўкамі я разберуся. А ты звычайны воўк, чаго ж ты да снежных-то прыбіўся? Ой. Ауш. Гэта было балюча. Астатнія холд, Каремі, First Hold, Mont Hold. Так, я да іх у гэтым праходжанні яшчэ не дайшла. І калі шчыра, не ведаю, пераклалі іх ці не, і калі пераклалі, то як. Так, розна, я, напэўна, зараз, каб вызваліць трохі гэта, павыкідаю шкуры, таму што яны мне... Можа, наколькі мне каменяў душ. Трэба... Чаму камені барэнзіі такія цяжкія? Чаму іх нельга выкінуць? Так. У меня лускат смока. Такая цяжкая. Ладно, смока у меня будзе яшчэ шмат, так што... Што ж за мікс? Вот такі... Колькі у меня всяго кошмар просто. Шкура. Добра, няхай так будзе. Сакантхол Джокомас, вітаю. Так, а тут яшчэ нешта цікавае бачу наперадзе. І, ў прынцыпе, можна сюды завітаць, перш чым працягнуць. Ну, у сэнсе, як завітаць, просто каб на мапе азначылася, я туды не планую зараз. Як далонь прикольно под водой светится. Прыгожая. Вау, якія зоркі з аблокамі. Нават не верится, што Skyrim уже столькі гадоў, потому что гульня просто
Інгвільд. Гэтае месца назвалі ў гонар мяне. Ой, клас. Слухайте, шикарно мы знайшлі месца, якое называецца так же, як і я. О, цудоўна. Вось, дарэчы, прыклад таго, што не перакладаць, калі гэта на скандынаўскіх мовах. Так. Дык прямо хочацца сюды зайсці. Як жа ці дарэмна я такое знайшла? Это такая непрыязная даволі пячора. Холодная. Ведаеце, што нагадвае, а памятаеце у «Холодным сэрцы 2», калі Эльза прыйшла ў тую пячору, дзе знайшла ўспаміны пра сваіх бацькоў? Вось, я прямо адчуваю сябе Эльзай у той момант. Прям пячора вельмі падобная. Мяне бачыць. Што за мікстура зелля малога лячэння? Гэта файна. Шкілет нейкі ўкапаны ў снег. А што гэта такое? Я не... Ага. Гэта шкілет? Гэта драугар? Мабыць, лепш я зараз возьму вогненнага дранаха, мабыць, выклікаць. Опа, і... Вогненная страла, хай будзе. Лепш вось так. Драугар, ауч. Ух ты! Ауч, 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 не хапай, ладно. Вось чаму мне меч быў патрэбны. Да, завостраны старажытны морскі профіль. Да, Маргал гэта горад у Моравідзе. Я кніжкі пра Барэнцію, мабыць, не ўсе чытала. Тут мы збіраем дзённікі для аднаго квеста. Вау, ты прямо до такой ступені ўсё памятаеш? Круто. Это было эпічна. Мабыць, зараз варта ўзяць лячэнне. Мабыць, і збіраем, але я нешта не вспомню гэта зараз. Ну, ладно, я Skyrim, вось апошнія гады, з таго часу, як я пачала праходзіць Skyrim на стрыме, я яго праходжу... Так, страла, не, мне стрэлы не патрэбныя. Я яго праходжу толькі на стрыме, і таму прайшло ўжо даволі шмат часу, і я шмат чаго пазабывала. Так, там ходзіць драугар яшчэ. Вау, конечно, пячора. Вау, чаму яе назвалі ў гонар мяне? Хіба я такая холодная? Не, я ж не такая. Опа, што гэта за прывід? Інгвільдская здань. Іх, напэўна, лепш гэтымі зданнямі. Здання ўжо лепш магіяй біць, не? О, боже, наверное, яшчэ выклікала... Так, зараз. Зелень лячэння. Так, яна выклікала дранаха. Зелень лячэння. І што мне рабіць? Трэба нешта вогненнае. Напэўна, тут не праходзіла. Так, я бачыла ў блюскай, як ты праходзіла. Так, морозная руна... Мабыць, гэта вогненная руна, яна мусіць быць моцная.
Моцна. І цяпер хуценька. Ауч. Ад першай асобы гэта, канешне. Ура, а шо? Можа, тут будем пазбіраць, а потым... О, добра, я зараз буду звяртаць на гэта ўвагу. Дзякую, што сказала. Так, прывідныя парэшткі. Ух, першы дзённік. Дзённік Арандзіла. Арандзіла. Окей. Дзякую, я буду заўважаць гэтыя кніжкі. Дзённік Арандзіла, дзень першы. Відавочна, заранскія недарэкі не настолькі ўжо дурныя. Яны даведаліся аб маіх доследах, і не трэба нават казаць, што відовішча ім не спадабалася. Няважна. Мне будзе працавацца толькі лепей, калі маю ўвагу не будуць адцягваць розныя невыкі. На паўночным узбярэжжы Скайрыма я шукаў пячору, якая адпавядае ўсім маім патрабаванням для наступных доследаў. У развалінах Інгвільда мусіць быць тое, што мне спатрэбіцца для даследавання падняцця мёртвых і падпаркавання іх сваёй волі. З асабістага пункту гледжання мне будзе бракаваць юных харошак зрання, гэткая прыгажосць ап'янае. Я часта заўважаю, што незнарок думаю аб іх, уяўляючы сабе таемнае спатканне з адной ці дзвюма тамтэйшымі дзяўчынамі. Ах, якія... Як гэта сказаць, гуляка. Яно дзённікі Арандзіла. О, дык гэта, аказва... Усё ж такі ў мяне квест гэты узяты. Окей, я яго туды нават пазначу. Яны нават на мапе адзначныя. Лавелас, дзякуй, Джакумас, вось. Сапраўды, больш падыходзячае слова. Веспасіла, дзякую, што звярнула ўвагу. Я цяпер буду... Мабыць, так бы і прапусціла. Хаця я ж звычайна аглядаюся, мабыць, і не прапусціла бы. Ладно, што гадаць, я ўжо не прапусціла. Так, а тут жа... Так, напэўна, лепш захавацца. А тут просто... Яшчэ, канешне, гэтыя фонавыя гукі, калі нібыта нешта абрынаецца, або хтосьці рухаецца, асабліва ў навушніках, а мне навушнікі даволі, ну, дакладней, гарнітура даволі добрая, і гэта ўсё так чуваць. Ну, мікрафон сярэдні, а вось навушнікі класныя, і калі гэта ўсё прямо так эмбіент, то прямо дрыжыкі па скуры ад таго, наколькі гэта вусцішна. Драугар карн. Так, яго я ўжо, напэўна, абшукала. Там яшчэ нейкі драугар быў. А, вось ён, так. Ці... Не, гэта не ён да мяне прыйшоў. Давай, хай яго вогненная транах трохі пакоцае, а потым і я. О, ды халера, да вы задзяўблі ледзяных атранахаў. Халера ж цябе пабяры. О, марозны атранах пачаў уцякаць? О, выдатна, я перамагла атранаха, але цяпер мне трэба падлікавацца. Зелье... Хутка вылечэнне. Ладно, хай будзе. Ух, як добра, што атранахі развейваюцца. Вау, спадар магічак завітаў, вітаю! І вас таксама з надыходзячым, радая бачыць. Ай, халера, так, ладно, іх мы перамаглі. Добра, мне чамусь падалося, што
што атранахі не знікаюць, калі забіць таго, хто іх выклікаў. Але не, яны ўсё ж такі знікаюць, і можна спакойна проста біцца з іх гаспадарамі. Так, я зазірнула ў нейкую бакавую пячору, але тут, відаць, нічога няма. Мабыць, мы чуть выйдем. Вау. Реально отчуваю себе Эльзой. Эльзой возьму с другой частки. Так, здание. Ладно, раз бачу святые боги, это не скончится ничем добрым. Мне падабаецца, што гэтыя зданні, што іх можна замарозіць. Ух. Вау. І рассыпалася. Я, напэўна, буду захоўвацца пасля кожнай бойкі. Што страшна, вельмі страшна. Так, гэта пакойчык. І ці не тут? Не, чарговы дзённік яшчэ не тут. Тут просто урна. Гаспадар магільчык, мы ж чаму ж завіталі ў гэтую лакацыю? Таму што яна названая ў гонар мяне Інгвід. Ну, амаль. Гэта маё імя на скандынаўскі манер, так бы мовіць. Які не трывала мой атранах. Это просто жудасць. Чаму яны такія трывалыя да агню? Хто на мяне яшчэ хоча напасці? Гэта хтосьці ўнізе ці не бачу ворага? Ладно, атранах, ідзі разбірайся. Атранах, ідзі разбірайся, і яна пайшла ў іншы бок. Выдатна. Так, як хадзіць па гэтых змерзлых прыступках? Это нават... Это нават прыступкамі складана назваць. Давай, пакуль ён у мяне цэліць, няхай атранах з ім... не будзе разбірацца. Ладно, я буду разбірацца. Які ў яго класны шалом. Я бы хацела такі в сабе, але хутчэй за ўсё яго не зняць. Вау. Колькі сёння эпічных сцэн. Святочная мітусня, але... Аўтапартрэт. Так, гэта аўтапартрэт. Ну і святочная мітусня таксама. Палякуемся. Так можна з яго шалом зняць? О, як шкада. Не, не зняць шалом. Ён такі класны. Опа, куфар. Так, спадзяюся, без пастак. На всякий выпадок захаваюся. Золото і шкляны лук. Круто. Дарэчы, калі я правильно памятаю, лук, які выклікаецца, ён па параметрах такі же, як шкляны. Выкліканы лук з дапамогай магіі выклікання. Так, тут нікога няма. Там далей здань. Ладно, заберем дзённік. Дзённік Арандзіла, частка другая. Перахед from Беларус, вітаначкі, з наступаючым! Дзякуй, што завіталі, радая бачыць з надыходзячым Новым годам, і няхай усё будзе добра. Так, дзённік Арандзіла, дзень 8.
Я поставіў часовую рабочую станцыю ў халодных пячорах і знайшоў некалькі пахавальных камер у снезе і лёдзе. У першай камеры я эксгуміраваў некалькі паддоследных, усе жанчыны. Пакуль я разглядаў сваю знаходку, мой розум зноў пацягнула да жанчын. Сапраўды мой лас. За жанчын заранне. Спачатку мяне занепакоілі мае думкі, але потым я пачаў пераацэньваць іх. Дзень 9. Першыя выпрабаванні прайшлі цудоўна. Кожны паддоследны быў воскрэсены ў стане поўнай згодлівасці, падпарадкоўваючыся кожнаму майму загаду і капрызу. Я загадаў некалькім маім новым слугам ахоўваць востраў, а астатнія будуць выступаць у якасці майго асабістага атачэння, ўвесь час са мной вартаваць мяне, пакуль я сплю. Паплыве на Салстейм, гэта будзе даволі доўгі квест, а сёння я бы хацела хутчэй за ўсё мы аднойчы туды даплывем, але сёння я бы хацела заняцца больш, я хацела калегіяй магіяй заняцца, але як можна прайсці міма, калі тут лакацыя названая ў гонар цябе? Ніяк. Так, дзе? Мой атранах меня ж и атаковал. Золото. Лікавацца. Трэба будзе... О, гэта я рабіла такія зелля. Трэба будзе папоўніць зелля. Дык вось чаму тут драўгры жанчыны. Ён гэты гаспадар дзённікі, якога мы шукаем, ён знайшоў мёртвых жанчын і пачаў іх падымаць. Які кашмар. Як добра, што мы іх заспакойваем назаўсёды. Так, я спадзяюся, яго можна будзе забіць. Ён мне ўжо не падабаецца, таму што нельга так з жанчынамі сябе паводзіць. Тому, спадзяюся, тут можна будзе з ім расквітацца. Так, трэцяя частка. Так прикольна, што ў кожнай частцы ўсяго па некалькі дзён, і то бок гэта фактычна запісаў нешта маленькае і пачаў новы сшытак. Выдатна. Так, дзень 21. Цікавае развіццё падзей. Сёння мае ахоўнікі прывялі да мяне парушальніцу, якую знайшлі каля пячоры. Спачатку гэта сапсавала мой настрой. Мала таго, што мой пакой быў парушаны падчас забаў з маёй любёнай служанкай, дык я яшчэ і пазнаў парушальніцу малочніцу заранне. Яна таксама мяне пазнала і нахабна сцвярджала, што я пастаянна каля яе круціўся. Што за хлусня? Сапраўды, я часам заўважаў яе, але яна была далёка не самай прыгожай дзяўчынай у мястэчку. Яе бясконцыя абвінавачанні і мой страх няпрошаных гасцей прывялі мяне да рашэння, што заранне яна не вернецца. Мае слугі хутка выканалі прысуд. Яе цела ляжыць каля мяне, пакуль я пішу, гэта забаўна. Я вочы ўсе яшчэ поўнае жыцця. Можа, я зараблю новы дослед заўтра са свяжэйшымі матэрыяламі. Я спадзяюся, мы яго заб'ем. Так, зілля малой магіі я вазьму. А чэрап, такі прыгожы чэрап, але ўзяць не атрымаецца. Шкада. Як у мяне са стэлсам? Так сабе, я яго не мацую. Зараз можна будзе паглядзець. То бок ён сам па сабе развіваецца, але ось ён. Я першы перк узяла. Мягкія рухі, шум ад даспехаў зніжаны. 25% цяжэй заўважыць. Мабыць, сапраўды падняць. Хай будзе. Не пашкодзіць. Добра, што мне ачко навыкаў засталося. Па-азерскі, ты прапануеш стэлсам праходзіць гэтае месца?
прынцыпе, можна, чаму бы і не. Так. Гэты гук не прадказвае нічога добрага. Гэта, мабыць, ён? Захавайся. Ну, а там же аўтаматычнае было захаванне пры пераходзе ў новую лакацыю. Так, схавана. А, вось ён. Я яго бачу, ён на троне сядзіць. Вось жа, які нахабны. Куды? Так, ладно, давай. Яны там лёдам чарадуюць. Час скончыць гэтую забаўку. Ах ты ж халера. Інвіцкае зданне нейкая ледяная. Хтосьці хоча мяне замарозіць. Хто яшчэ каго? А, Арандзіл. Всё, мы яго зараз заб'ем. Так, раскладнікі зелля. Зелля хуткага лячэння. Павышэнне... О, павышэнне здароўя, няхай будзе. Зелля магу. Так. О, мабыць, змазаць, атруціць. Так, жадаю. Ах ты ж халера, лякуешься. Класс, мы яго забілі. Выдатна. Мінт! Ой, так. Мінт, вітанашкі, вельмі радая цябе бачыць, і цябе з надыходзячым. Дзякуй, што завітала. Усяго найлепшага, няхай усе жаданні спраўдзяцца. Так, у гэтай пячоры можна зрабіць так, пішу па-азерскі, каб гэтага чо атакавалі паднявольныя яму зданні, калі ў стэльцы... Ну, всё, я яго ўжо сама забіла. І калі шчыра, я была радая забіць яго сама, таму што ён мяне па тым, што я прачытала у ягоных дзённіках, ён мяне ўжо раздражняў. Так, значыць, кнігі. Чараўнае святло ў мяне хутчэй за ўсё. Так, яно мне ўжо вывучанае, таму я проста скіну. Зараз пазбіраем, тут нідзе яшчэ была адна здань. Дзе ж гэта яшчэ адна здань? Тут одна. Я уже ее забрала. Да? Не захавалась. То что ты, Арандзіл, ты... Гэта же высокі эльф, калі я не памыляюся. Так, давай, покажи свою нікчэмную пысу. Эльф ты ці не? Напэўна, эльф. Ну, імя такое... Так, вось, вушы, значыць, эльф. Можна было даць яго намаха. Эх, можна, але... Вось ён. Гэта ён? Гэта камень трэба было скрасці. Ну, ладно, ён мне самой спатрэбіцца. Так, што тут? Рэчаіснасць да іншай аблуды? Змене павышаная. Ілюзію змянення вельмі лёгка пераблытаць. Абедзве гэтыя школы магіі намагаюцца стварыць тое, чаго няма. Розніца ў законах прыроды. Ілюзія не абмежаваная, адрозніваюць змянення. Праз гэта можа здавацца, што змяненне слабейшае за ілюзію, але гэта не так. Змяненне стварае рэчаіснасць, якая ўспрымаецца ўсімі. Ілюзія існуе толькі ў розуме чарадзея ягонай цэлі. Каб стаць майстрам змянення, перш за ўсё трэба вызнаць, што рэчаіснасць гэта аблуда. Яе не існуе.
Наша рэчаіснасць вынік узаемадзеяння вялікіх сіл намоўлены нам дзеля забавы. Некаторыя мяркуюць, што гэтыя сілы ёсць багамі, іншыя, што яны па-за боскасцю. Для чарадзея гэта не мае значэння. Важна толькі тое, што рэчаіснасць сфармуляваная такім чынам, каб адмаўляць яе было немагчыма. Яна мае быць настойлівай, але не неабражальнай. Выкарыстаць заклён змянення — гэта пераканаць вышэйшую сілу ў тым, што будзе лягчэй змяніць рэчаіснасць па вашаму запатрабаванні, ніж пакінуць яе як было. Не мяркуйце, што гэтыя сілы разумныя. Яны могуць быць як вецер ці вада, напорыстымі или няздольнымі да мыслення. Як і ў выпадку з перанакіраваннем ветру і вады, адхіленне лягчэйшае за просты супраціў. Выкарыстоўвайце заклён для лёгкай перамены, і тады шансы на поспех значна ўзрастуць. Якая класная кніжка. Я яе возьму. Эктаплазма. Рэдкасць. Я зараз праверу, ці ела я. Ці ела я ўжо эктаплазму. Ела. Так. Ну, зараз абшукаем памяшканне, на всякі выпадак захаваюся, раз я ўжо перамагла, то раптам тут яшчэ будзе хтосьці яшчэ больш небяспечны, чым ранзіў і ягоныя зданні. Так, ага, бачу, там далей яшчэ нейкая жалезныя дзверы. Так, на всякі выпадак. О, здань, спіць. Камень Барэндзі у такім максімальна нечаканым месцы. Круто. Так, дзённік. Дзённік ангела, частка 4. Дзень 28. Новы досвед аказаўся паспяховым. Малочніца, ніяк не запомне імя, паднялася, як і астатнія, пакорліва выконваючы мае загады, як і астатнія, але ёй нюанс. Яе цела змянілася, яна цяпер больш падобная да здання, чым да жывога мерцвяка. Калі яе зіхатлівы твар стаяў перада мной, я заўважыў, што мая рука цягнецца да яго. Калі мае пальцы прайшлі скрозь яе, я адчуў нешта непадобнае ані на адно іншае, быццам яе сутнасць напоўніла сілай саму маю душу, злучаючыся са мной такім узроўні, які быў недасяжны для аніводнай жанчыны з плоці і крыві. Гэта сапраўднае адкрыццё. Божах, на які ён пачварэнец. Дзень 35. Слова дзень не пераклалі. Я загадаў словам знайсці яшчэ падоследных сярод тых, хто, магчыма, згубіўся на пустэчах. Знайшоўшы ўнутранае свяцілішча, вынікалі, дзе я мушу мець досыць месца, каб назапашваць новую сыравіну, каб потым пераўтварыць яе ў паслухмяных рабоў. Я ўзгадваю сваім ролі ў заранні і разважаю, ці былі яны прадвесці на будучыне. Які ён вычварэнец. Вярнуцца да Вэкала. А Вэкал гэта... Дзе ж гэты Вэкал? Гэта... Так, куды мне паказвае? Не бачу, куды паказвае маркер. Гільдыя зладзеяў? Цікава, а чаму яны мяне сказалі сюды? Ладно, цікава. Пёркі. Не, што не пёркі. Вось куфар. Посах абаяння. Класная рэч, але яна важыць. А, в прынцыпе, я могу взяць, тому што ў мяне хапае месца ў інвентары. Звычайны камень душ, золата. Кніга заклёнаў, скрытак масавага парвіша. Гэты барман у гільдзіі. Вось, я, напэўна, взяла квест, але ўжо забылася на гэта. Або не ўзяла. А слухай, спесіл, а ці магчыма так узяць, ну, в сэнсе, выканаць квест пры гэтым, ну, як бы не ўзяўшы яго. То бок, вось я зараз сабрала гэтыя дзённікі, і квест не брала. Так, то можна кішэнны крадзеж зрабіць? А, у яе нічога і няма. Ладно, няхай спіць, няхай гэты інгвель застаецца ёй. Хоць яна тут выжыла зеле, папоўнення запасу сіл. Ну, здаецца, я ўсё взяла, што мне патрэбна. Таму ціхенька сыходжу і дзверы зачыню. А
там яшчэ ёсць працяг. Так. А сесці на яго можна? Не прапаную сесці. Так, а дзе тут? Я прыйшла вось адтуль. Так, значыць, тут будзе працяг. Яшчэ нейкая памяшканне. Можна взять рэчы, потым або адразу аддаць, калі квест дадуць, калі падыходзіш, напрыклад, да чалавека ў віллі, яму можна адразу сказаць, я знайшоў музычны інструмент. Окей. Так, тут можна агледзецца. Ага, кагосьці забілі. Ці не малочніца гэта? Зараз паглядзім. Так, мабыць, адсюль гэты ключ, так? Так, а як тут адчыніць? Недзе ж мусіць быць... Ведаеце, чаго не хапае? Пачуцця стыхіі, як у Геншыне. Так, як яно адчыняецца? А, вось! Вагар. Выдатна. О, гэта тыя жанчыны, якіх ён забіваў. Ну нічого, гаспадарыні, мы за вас адпомсцілі. А адмычку я возьму, дзякуй. Бедныя. Спадзяюся, яны супакояцца з мірам цяпер. Мабыць, і тую здань варта было бы забіць, таму што, ну, жыццё такое сабе. Напэўна, я так і зраблю. Я думаю, што гэта можна назваць паўнавартасным жыццём, таму лепш яго спыніць. Ох, всё, спакойся з мірам. А золата я пры кармане. Пры кішэню, як лепш сказаць, забяру карацей. Дарэчы, класна. Дзякую вялікі па-азерскі, што падбухторыў мяне узяць скрытнасць, таму што зараз я магу проста да іх падкрадацца. Ну, клас. Ну, падкрадацца і вось проста з аднаго удару. Так, тут хтосьці ёсць. У мяне ж, па-моему, быў нейкі крык, які паказваў жыццё. Розным подах разбраілі шэптаўры. Ваш голас не крык, але шэпт, што выкрывае жыццёвыя сілы ўсіх кожнага. Вось, я зараз ім скарыстаюся. І я нікога не бачу. Так што, напэўна, калі тут хтосьці ёсць, то яны мёртвыя. Ледяная форма. Няхай будзе гэта. Тоже тыя прыступкі вядуць. На выхад яны вядуць, правда? А дзе гэта я? Інгвільд ачышчана. Выдатна, лакацыя ўжо, значыць, ачышчана. Стольная зала. Значыць, я тут патрапіла ў стольную залу і вярнулася назад сюды. Окей. Куфар. Дарэчы, а вежа, яна толькі адзін раз на дзень працуе ці заўсёды? Кніга заклёну полымя, зостык агню, які наносіць... У мяне ёсць гэты заклён? Не ведаю. Раз паглядзім. Кніга заклёнаў ёсць. Значыць, выкінем. І куды ж зараз? А, вось.
Так, а гэта часам... Так, гэта, відаць, тая... той пакой, у які я і зайшла спачатку. Ну што ж, ачысцілі лакацыю, названую ў гонар мяне, можна і выходзіць. Дарэчы, у мяне нейкая частка не прамалявалася, нейкая частка лакацыі. І, відаць, тут таксама ёсць нейкі выхад, але... Але ж як туды патрапіць? Ці можна туды патрапіць? Напэўна ж можна. Ну ладно. Цікава. Вельмі цікава. Я, напэўна, зараз зраблю новае няхуткае захаванне ў гэтым месцы. Захаваць новае захаванне. Вось, няхай будзе. А цяпер можна і вяртацца. Так, я хоць у правільным напрамку іду? Не, я іду у няправільным напрамку, бо тады зноў пачну блукаць па коле. Як прыемна зараз ісці, ведаючы, што гэтая лакацыя ачышчаная. Можна проста ісці і не хвалявацца. Ох, холодная пячора, названая ў гонар мяне. Прыемна. Цяпер, калі захачу ўзяць сабе нордскае імя, напрыклад, калі пачну гуляць у Skyrim за нордку, то буду ведаць, як яе назваць. Так, гэта ўсё вось такія прыгожыя ледзяныя пячоры. Што, працягнем туды шлях да зарання? Я яго проста азначу на мапе. Або не завітваць пакуль туды, я проста... Так, давай. О. Такая мапа. Магчыма, у тую лакацыю можна патрапіць аднекуль яшчэ. Вось, недзе тут ёсць уваход. Я так мяркую. Але я яго не знайшла. Да зарання ці да квесту? Да зарання ці да квесту? Да зарання рукой падаць, я ўжо вон колькі прайшла. Няхай будзе. Пайду да яго. Толькі ж як адсюль сысці? Я ж так выйшла нязручна. У ваду скакаць? Не, пэўна, я так не буду рабіць. Так, як цяпер спусціцца? Куды спускацца? Напэўна, тут можна нармальна сысці. Клас, якое прыгожае неба. Прям зімовае. Такі ясны дзень зараз. Так, а што гэта там гарыць? Конечно ж, трэба ўвязацца ў якія-небудзь непрыемнасці. Так, што тут адбывалася? Што гарыць? Чаму яно гарыць? Ці ахалодзіць? Мой крык яго не пагасіў полымя. І што ж такое? А мабыць, этот смок тут лётаў і падпаліў. Я не ведаю. Так, здаецца, я ў правільным напрамку іду. Это добра, таму што заблукаць это 5 хвілін. Куда не 5 хвілін. Прыгожая мясцовасць, назва гонар мяне прыгожая. Мабыць, калі я тут бягу, убачу іншы ўваход. Там не ўваход, там...
ладно, працягну шлях. Вось, ужо прямо на компасе бачнае заранее. Что там еще позначено? Некая... Ніку ніжу бачу. Так. Ох. І хтось пасвіць хоркераў? Просто там столькі хоркераў, і побач гэты намёт, я мяркую, гэта намёт. Прямо так хочется завітаць. Нешта смачненькое на талерцы. Ладно, не буду красці. Гэта ўсё ж такі. Меты і горы, вітаначкі, радая бачыць. Так што завітам на стрым з надыходзячым Новым годам. А красці не буду, бо гэта не столкі рулет. Вось яго я каду. Так, што гэта такое? А, гэта маяк? Гэта на кшталт маяка? Я так разумею. Так, выглядае нешта падобнае да маяка. А вось і заранее адзначылася. О, такі сціплае мястэчка. Вельмі нордскае, скажем так. Так, што ж яшчэ ў мяне на компасе тут? Зараз адзначу. Абы хоркеры не пачалі за мной гнацца. Заранскае сховішча. А вось гэта зацікаўленае. А, гэта... Всё, я зразумела. Я зразумела. І сыходжу адсюль. З чорным братэрствам звязвацца не хачу, прынамсі пакуль што. Дякую, Метаіфорый. Так, а ты хто? Хочаш скарыстацца човенам? У які завгодна самотнік Ветрагорск. Не хочу. Ну, ладно. Your ancestors wouldn't want this, Silas. Why should I hide from it? This is my family's legacy. It's the past. Это минувшее, мертвая на остров мертвяков, нехай остается. Вот и открыется Модена. Молю тебя, не ходи домой, Лизея Силуса. Кто таки Силусы? Что это за музей? Силус походит за одной из найстарэйшых семей заранее. У іх складаная гісторыя. Некаторыя з яго продкаў былі чальцамі міфічнага золку, культа, які ледзьве не разбурыў Тамрыэль. Удзел ягонай сям'і быў заўважаны толькі праз доўгі час пасля сканчэння крызісу, але перона знішчыла іхнюю рэпутацыю. Яны былі выгнанцамі. А цяпер Сілус вярнуўся і спрабуе адрадзіць сямейны гонар з дапамогай музея міфічнага золку. Гэта ўсё няправільна. Так. О, Метаігоры пытаецца, як справіла каляды. Добра справіла, не той, каб дужа з размахом, але было прыемна. А ты як? Наогул, расказвайце, як справілі каляды. Квест, які прымусіў вярнуцца в Аблівіон, успаміны, зараз вялізны. Так, Веспасіл пагуляла ў Скайрым, цяпер вернецца ў Аблівіон. Прыемнай гульні табе. Міфічны золак, хто яны? Бачу, ты не дуже цікавіся гісторыяй. Можа, яно і лепшага. Гэта згуртаванне, на якое трэба забыцца. Адзінае, што мусіш ведаць, гэта тое, што яны не знішчылі свет, але іх спынілі даўно. Окей, ладно. Гэта музей велізарная памылка. Зноў спам. У мяне ў чаціку. Што ж такое? Так, добренько, на мапе адзначыла, а цяпер можна і да квестаў. Так, як да іх прайсці? Напэўна, ледзь абысці гэтыя горы, пайсці нармальнай дарогай. Так, мабыць, выйдзе хутчэй, а то я у гарах зноў траплю на нешта цікавае і загасну там надоўга. Ух ты, а што гэта? Што ён цягне?
Але нам все одно по дорозі, так що я погляджу, що він тягне нікуди. Посуд нейкі, ежу, мабуть. Карчма, ветреный снег. Хотя он туды понес некую ежу. Так, а ты кто? Алон. Танки Абалон. Каджи ты! Коляска, підходьте глядіть наші товари. Коли тут для того, как поглядеть на товар, поразмовляю з ними. Класс! Я ще один каджитський караван. Теплые пески Эльсвейра так далеко отсюда. Дромараш. Разморозки застать не хочешь? Так. Вот, у меня столько золота, что чему бы не попрактиковаться? Не повысить свой уровень, обучиться далее. Окей. Так, запас сил и здоровья. Запас сил, ну, конечно же, это ж повышение инвентаря. Ашки потом размеркую. Эта особа больше не может вас научить. Тіртхе, вітаночки! Рада бачить! Сіл потлумачила, що це дитинок, якого можна усиновити. Окей. Акари. Яка прихожу мені школа. Шмат хто відмовляється говорити з нами, не клюжуть нас злодеями, контрабандистами. Тешить, що ти не з таких. Вау, яка я напряжучка. Зачинився на летіше, зіміше, відпочивав людей. Бідні гори, гэта гучить, як цудовні коляди. Так, мабуть, можна попродавати щось. Наприклад, я ж посох там ніки взяла. Я взяла його продавати. А навошта у мене стальовий молот? Откуда у мене? Гэта все, це купляць, я зрозуміла. Все, ніякі питання. Посох, а я продам. Оркська стріла, яка зосталася після того, як мене постріляли. Ну тоді зрозуміло, що раз з дітьми працюєш, то треба відпочивати. До речі, Тіртхе, закончив новим ходом, по-моєму, я тобі не повіншувала. Віншую і зничу всього самого найліпшого. Так, що ще можна продать? Ладно, я вот с этим разбираться. Скруток. Скруток я продам, я им не користаюсь. Ежа. Мясо в ступце. Свойская ежа. Морква. Ну, что морква? Вопратка. Потстер. Треба було кинути. Да. Я дуже прихожий, не хочу продавать. И жалом перстенок. С колышалом ткани. Это я хотела разобрать, или это я створила? З інтернетом зовсім дрянно. Ну, добре, спасіл. Дякую велике, що завітала, з надходячим і усього самого найліпшого. Рада була тебе побачити. Так, не захрасла, не? С коралі. Так, можна. У її вже золота не хапає, ну ладно. Эльфская броня. Ну ладно, я уже все продавала, что могла.
Як даўно ты з Карына? Насамрэч нядаўна я прыбыла ў Скайрым, калі аказалася, што затаваць свае сферы і сірадзілля больш немагчыма. Здаецца, у мяне выбітны талент нарывацца на непаразуменні з законам. Рысад запушчыў гэта вочы, ён дапамог мне стварыць гандлёвы караван. Цяпер я працую на яго. Окей. У вас бываюць праблемы з тутэйшымі? Збольшага з нордамі. Не даваецца бачыць чужынцаў на сваёй зямлі. Таму нам забаронена ўваходзіць у гарады. Гледзячы на нас, яны бачаць толькі кішэннікаў і гандляроў з кумай. Гэта вельмі несправядліва, але мы спрабуем не звяртаць увагі. Якія ж, няхай дарога прывядзе цябе да цёплых пяскоў. Якія ж у іх былі праблемы з законам, калі яны згодныя вандраваць па гэтай непрыязнай зямлі? Так, ну што, накіроўваемся тады да... Значыць, да квестаў. Так, это будзе... Так, это тут... Ой, дарога вядзе. Ух ты, можна вось так круціць мапу, окей. Так, гэта будзе даўжэй, чым да зарання было, але па дарозе, мабыць, гэта зойме менш часу. Можна і прабегчы. Таксама інтэрнэт уже дрэнька. Мне здаецца, зараз ва ўсіх інтэрнэт дрэнькі, таму што я так зразумела, што у мяне стрым блага ідзе, нават нягледзячы на то, што падключылася праз провад. Angry Ralph? Не, пакуль не мінус стрым, я паспрабавала я паспрабавала пераналадзіць, каб была меншая якасць відэа. Спадзяюся, зараз будзе лепш. Вельмі спадзяюся. Ці ўсё яшчэ лагае? Не, здаецца, лепш. Лепш стала. Так? По-моему, все лагае. Ну, прынамсі, я так бачу на телефоне. Ладно. Карацей, давайте мне зваротную сувязь, калі што будзем разбірацца. Я не дуже разбіраюся, але буду спрабаваць, буду вучыцца. Так, там хтосьці забіў маманта. Я хочу набраць лут з маманта. Ваўкі. І ваўкоў б'е волат. Таму я зараз хуценька звяру бівань і хобот. Так, вага 3. Ладно, няхай будзе. Я хуценька збяру лут і уцяку. Яны ж за мной не гоняцца? Не, яны б'юцца з волатам. Няхай прыцягваюць. Стрыміць? Ну, цудоўна. Крыху падлагавалі, стрым ідзе. А раней было наогул жудасна. Так, жалезную жылу мне не патрэбная. Я паспрабую з гэтым разабрацца, таму што раней на тых самых наладах, якія я сёння выкарыстоўвала, ўсё было ў парадку і стрымы былі выдатныя. Хто на мяне ўжо нападае? Павукі. Нялота. Прасці, уцячы ўжо. Так, паукі паукамі, але нешта бачу цікавае на компасе. Што ж гэта? Ваінскія камяні. І тут гэтыя. Ледяные здания, ледяные здания. Зуб ледяное здание. Эссенция ледяное здание. Заранее уже стримил.
Так, до речі, я бачила твоє оповіщення, Інгрид, але я була занята, ну, власне кажучи, сьогодні працовний день, я була на праці, тому, на жаль, не змогла завітати. А, ось, але я бачила. Круто, я у захопленні від того, як ти стрімиш Інгрид, бо щиро, тое, наколькі пастаянна, якія розныя гульні. Сур'ёзна, калі вы яшчэ раптам чамусьці не падпісаліся на Angry Ralph, калі ласка, хутенька выпраўляйце гэтае непаразуменне, таму што гэта просто вось стыль, на якую можна завітаць амаль у любы час. О, свяцілішча Таласа, усе хваробы вылечаныя, дададзена дабраславенне Таласа, выдатна. Няхай будзе. Тому хутенька подписывайтесь на Angry Ralph. Так, а мае квесты у вон тым напрамку. Ну, так я так хутенька прыбралася. Корваньюн таксама адзначана в мапе. Так. А вон, я яго бачу. Здаецца. Ну так, гэта ён. Але там хтосьці ёсць, і хутчэй за ўсё яны будуць не рады мяне бачыць, правда? Так, я лепш схаваюся зараз. Вітанне, Ільф. Да. Як становішча? Голодные черви, ледяные здания. Торговники, имперцы, это шлюпоходы, там добро и тепло вокруг этих огнищев. Имперцы, ну коли им там выгодно, давайте подберемся ближе и покладем их в могилы. А, это яны хочуть. Корваньюн. Это плашчебуры хочуть имперцу покласти. Ну ладно, удачи им. Але я шлях потягваю. Хотя, конечно, было бы файно им дапамагчы. Ладно, раз уже засирать на квесте, то... Скайрим — это, справді, такая гульня, где засираться на выкананне нейкага одного квесту — это немагчымая задача. Ага, нейкія яшчэ цмокавая верхавіна, дзе можна будзе, напэўна, знайсці слова сілы. Я бачу цмока. Бачыце, вон там сядзіць цмок. Вось ён, на гары сядзіць цмок. Кашмар нейкі. Я спадзяюся, ён не паляці, не будзе нападаць. Так, а тут на мяне хочуць напасці ваўкі. Ну, ваўкі, нападайце. Вас перамагаць адна асалода, бо вы вельмі слабыя ворагі. Ауч, і яна, відаць, зламала яму хребет. Шкура і шкура. Отшукать скрадзеныя кнігі і знайсці пісанне Шыльдора у вежы, якая ўжо ачышчаная. Так, а як жа паступіцца да гэтых вежаў? Напэўна, вось па гэтым перавале можна прайсці. Чаму персонажы ў Скарыме так нізка скачуць? Што гэта? Хаця, ладно, напэўна, гэта даволі натуральны скачок. Так, цмок, тихо, тихо. Я так близко. Где там цмок? Так близко до его подобрался. Это что? Золотая жила. Так, ладно. Не важно, что близко цмок. Я хочу сдобыть золото. Золото, золото, золото. Выдатно. Так, я згубила, где там цмок. А, вон ее. Вон же. Так, вон сидеть. Хвост.
тут повернутая. Ладно, хай сидіть. Ага, і я зараз виходжу до той локації, де скрадені книжки, по якій мені відправили. Ага, бачу Атранаха. Ладно. А у меня есть ледяной крик, а я зараз на тебе я крикну. А, не ледяный огненный Атранах. На кавалки порежу. І це все. Махлюдний новичок. Гігантський шалудник. Ух ти, не ж цікаве. Зараз зберу отсюда вогненные соли. Так, кто у меня кидается? Где там? Кто? Не бачу. Не бачу ворога. А, вон я, на версии. Огнем, морозивом, тималанками я принесу тебе покуты. Хто кому покуты принесе? Мабуть, я тобі м'ячом? Мах огню у вовчині. Менше камінь душ я у його забираю. И все? И это все? Лаванду я у вас так само заберу. Так. Книжка. Видите, там ниже книжка. Прикольно. Я думала, Атранахи рассыпаются в попел, а она вот просто лежит. О, прикол. Легкая крепости смерти бляск. На всякий выпадок заховаюся. Крепость смерти бляск. И показываю, что там есть книжечка. Це Герань... Гармаєв Денис вітаночки з надходячим Новим годом, але я не зовсім зрозуміла, що ти маєш на увазі. Что за герой? Желтая книга загадок. А, она у меня есть, по-моему. Шафа. Что тут в шафе? Вопратка. Ой. Я спотыкнулася об цебар, и это мне поменьшило здоровье. Люблю Skyrim. Так, тут все затопило. А як же мне книжку знайти? Отшукать скраденные книги. А, книжка не тут. Судячи по всем. Это добре, потому что коли б книжка была тут, и она бы... ну, короче, так, капкан. Добре, треба звертати увагу на пастки. Ось, коли б книжка була тут, і вона б, певно, сапсувалася. Мабуть, це... Ні, коли я викликаю сюди Атранага, він же... Хотя сказать, остыне, ён не остый. Ну, в принципе, ён остыне, але погасне ось. Паука заморозила. Ой, это не то, я. Все, прикольно, пауки з одного удару. Эх, які ж гэтыя магі слабенькія. Змінлівасць лёсу. Ух ты. А ці читали мы гэтую книжку? Не памятаю, такая доўгая. Эйдра, это у меня есть. И, по-моему, мы читали. Царица волчица, песня. О, зелень лечения. Это то, что треба.
Тут вино. Бачу камінь душ. Да, может, не столько каменев душ. Так. И еще некие книжки. Навошта я на книжки раскладывать по бочках? Зразумела, что они тогда будут псоваться. Ну и там же еще была сапсутая книга, и это... Ну, не дзіва, што яна спасавалася ў такіх-то умовах. Так, тут пастка, але ці можна і неяк задзейнічаць? Ці абысці, напэўна? Так, прасці абысці проста. Ага, там яшчэ і... і руна. Гэтая. Што ж там такое цікавае? Як гэта пераскочыць? Ці змагу я пераскочыць, цікава? Ладно, я захавалася. Оп. Не. Не пераскочила. Ну ладно, она меня не забила. Давай. Опа. Yes. Ура. Ух. Морский желудь. Настоит повести для огню. Прыщавик. Это я заберу. Так, а кто гэтыя люди? Кто гэтыя люди? Их же можно выпускать? А, стоп, это вампиры. Это вампиры? У их червоные вочы. Так, а что это за... И она не накинется на меня? Кровавый вампир. Прежде с дороги мясо. Холера ж тебе дыры. Что тут отбывается? Некие маги. Які трымаюць яшчэ ў клетках вампіраў. Ух, это было моцна. Навальнічны чароўнік вучань. Звычайны... О, сэрца Дейдра. Ух ты, я яшчэ не ела сэрцаў Дейдра. Сэрца Дейдра. Хотя у меня 2 штуки. Обновление здоровья вылучено. Чит. Аточка. Так, мабуть, варто взять Ника Светло. Светло свечки. О, выдатно, оно будет со мной. Вампир-господар. Выкальник новичок. Мага вучень. О, живіться спрыгана. Круто. А гэта у нас крывавы вампір і прах вампіра. Мабыць, реально выпусціць тых вампіраў ды позабіваць. О, яшчэ непракладзеная кніжка. Рэдкае відовішча ў нашыя часы. Смарагд, золото, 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 золото. Жменька солі. А, памятаеце, як я палявала раней на соль, калі праходзіла ў рэжыме выжывання. І там жа трэба было гатаваць, а гатаваць без солі мала што можна. Так, небавід. У мяне ёсць гэтая кніжка. Яшачак з грашыма. Так. Ой, куды яна ўставіла ёй меч? А что там у той миссии даже? А, там костки. Які кошмар. Слухайте, напэўна, лепш іх позабіваць. Не, что тут відбувається? Так, а тут хтосьці ёсць? Умоўна жывы. Не, пустая клетка. Я люблю, калі сніданак сам прыходзіць у мои руки. Нікуды ад мяне не збяжыш. Так, я актывавала пастку.
Так, а чому мені здоров'я поміншається? Зараз де моє лічення. Який кошмар. Який кошмар, сказала Інві і протягнула розглядати гэта месца. Так, жменька солі. Почекайте, драўляны меч? Я яго возьму, падару сваёй дачцэ, калі вярнуся дадому. Косткавая мука, гадыйка. Галоўнае, правда, тады дачцы не расказваць, дзе гэты меч здабыла. У Каджыта яшчэ хвосцік поўтаецца. Эх. Каптырок, меншы камень душ. Паўстанне ў першанадзеле. Вау. Конечно, Skyrim і кніжкі гэта шыкоўна. І як жа круто, што зараз амаль усе іх пераклалі. А мабыць, і ўсе, просто я даўно не абнаўляла лакалізацыю ўжо. І яшчэ Каджыту, якога хвосцік трыгаецца. Прикольна, што не зрабілі так, каб гэты, хвост не пераставаў рухацца, калі Каджыт памірае. Не падумалі. Яшчэ і нейкія жудасныя гукі на фоне. Так, куды мой шлях? Працягнецца ён. О, некія тут сапраўды гэтыя. О, яшчэ і хребетнік ляжыць. Лабірынты. Хто тут вые? Хто там вые? Так, ну што, скрыт на цябе? Ага, ён выпусціў ваўкоў, так? Ой, бедны ваўчок. Але не трэба на мяне кідацца, тады усе будуць жывыя. Зеле картка небачнасці на 20 секунд. Я, напэўна, возьму. Так, а чаму там атранах? Хто ты? Ортан. Не пакідай мяне тут. Гэта ты, Орторн? Так, цябе даслаў архімаг? Ён даслаў цябе мне на паратунак, так? Так. Я ўратую цябе таксама кнігі, што ты скраў. Бачыш, я ведаў, што Аарон не кіне мяне тут. Хутчэй, выпусці мяне з гэтай клеткі, пакуль яны не прыйшлі па мяне. Так, дзе кнігі, што ты скраў? Ці існуе ключ ад гэтай клеткі? Чаму ты сидзіш у клетцы, спачатку спытаю? Не трымаюць мяне тут, пакуль рыхтуецца іхні новы дослед. Гэта не павінна было здарыцца. Я думала, што буду дапамагаць ім і не стану паддоследным. Дзе кнігі, што ты скраў? У мяне іх больш няма. Яна забрала іх за клікачках. Гэта яна кінула мяне сюды. Калі ласка, выпусці мяне. Ці існуе ключ ад гэтай клеткі? Не, я адчыняюць рычагі, мы там усярэдзіне. Толькі не пацягні за няправільны вагар. Калі ласка, спяшайся, мне не падабаецца тут заставацца. Так, ну ладно, я зразумела. Вызваліць яго. Ладно, спачатку агледжуся. Драўляныя дзверы, куды яны вядуць, напэўна, далей. А тут што ёсць? Скураныя абрэзкі, іх сама могу нарабіць. Эльфійскія боты. Дробны камень душ. Так, наваднічны маг, канешне, разлёгся на вагары. Так. Я думаю, што так, гэты вагар, вось ён актываваны.
ці ёсць тут нешта цікавае. Так, а можа паспаць? Чаму бы і не? Здаровы сон гэта падмурак для добрых прыгодаў. Прачынаецеся адпачыўшы. Выдатна. А цяпер можна і вызваліць. Спадзяюся, я таксама выспаўся. Ну што, будзеш уцякаць? Дзякуй, дзякуй, я абяцаю, што дапамагу, а потым пайду ў калегію, буду маліць, каб мяне ўзялі назад. Дык што, дзе кнігі? Так, канешне, я абяцаў сказаць. Так, яны будуць у закашкі, больш за ўсе цікавіў адзін з томаў. Але не настолькі цікавы, каб не кідаць мяне пад замок. О, маё жыццё ўратаванае, вялікі табе дзякуй, хто знае, што б яны зрабілі са мной, калі б не ты. Абяцаю, дапамагу табе выйсці адсюль. Мне не патрэбная твая дапамога. О, я разумею. Ну, тады я буду проста ціхенька ісці ззаду. Табе лепш пайсці ў бяспечнае месца. Хіба табе не патрабуецца мая дапамога? Так, не. Я дамо рада самастойна. І мне будзе лягчэй, калі ты не будзеш лезці пад руку. І вось гэта рэальна, таму што спадарожнікі ў Скайрыме, яны ж проста... Што ж я толькі хацеў дапамагчы? Файна, тады буду проста ратаваць сябе. Дзякуй за вызваленне з клеткі. Так, лепш, калі мы будзем паасобку, таму што іначай я цябе упэўнена, што выпадкова заб'ю. Так, это крэпасць смерцебляск. Гэта яшчэ адзін уваход. Так, шафа, што тут у шафе ёсць? Бот. Не трэба. Тады я пайду далей. Так, а куды ён пайшоў? Ці ён... Не, ён з клеткі выйшаў. Шкада, што не прасачыла, куды ён пайшоў. Так, напэўна, лепш схавацца. І захавацца. Пустая бутылька з-пад віна. Бочка. О, морозная Мір'ям. Хай будзе. Тут, конечно, так усё каранямі позарастала. Нібыта тут ніхто нікуды не быў. Як плануеш каляды бавіць? Дык каляду ў сэнсе Новы год? Ды нічога асаблівага насамрэч. Так, ага. Мяне заўважылі. Слухайте, а можа руну поставіць? Так, зараз поставлю кай сюды руну. Якую? Вогняную? Вогняную. Я будзе вогняная. Давайте. Пройдитеся по моей руне. Тихо. Зелье. Зелье приймального лічення. Так. Зелье, конечно, тут хутка пойдуть. Давай, подиходь. Зелье додаткової магії. Файно. Я їм, напевно, скористаюся. Водная клетка, но не только мне она потребна, или зелье пополнения магии. Зелье додаткової магії, хай буде. Опа! Ауч! Ох, кошмар. Ладно, гэтая бойка ўжо была вясёлай. Не скажу, што складанай, але вясёлай. Бывала і горш. Так, ну а цяпер можна назад свечку вярнуць. Як шкада, што у Скайрыме вось так прыходзіцца
не дуже зручна мяняць заклёны, таму што ну які маг будзе ты ж калі валодаеш заклёнам, ты можаш хуценька ну нават як у ДНД у тебе ж ёсць пэўны набор заклёнаў, якімі ты можаш хутка скарыстацца. Легенда пра так. Ось. Ну, у тебя есть пэўны набор заклёнаў, і ты можаш імі карыстацца хутка, а не то як у Скайрыме, што прыходзіцца мяняць тое, што ў тебе ў руках. Песня пеленалі, Данмер Скайрыма. Данмер Скайрыма. Данмер гэта наша імя, але вы адмаўляеце нам нават у гэтым прывілеі. Вы, беласкурыя, жоўтавалосыя малпы з гэтай забытай багамі марознай пустэчы. Для вас, Норда, мы шэрыя, папялова-скурыя, цёмныя эльфы з Моровінда, якіх у вашай краіне вітаюць прыклад, так і вітаюць зразу на адкрытай ране. Класны пачатак кнігі. Прямо ў духу ганарлівых данмераў. Так, капцы, што тут адбываецца? Вампір. Они тут ставили нейкія эксперименты над вампірамі. А гэта страляць? Ну, так, мішень. Тут в сэнсе яна жывая? Need something? Штосьці патрэбна? Hey, Так, у мяне тут фарм праху вампіраў. Ага, шлях працягваецца вон туды. Морозная мірем, нарэзаны казіны сыр, монаміт. Чеснок. Это что? Драўляны аполлонік. Казіны кумпяк. Цікава, мяне ж, напэўна, прасцей заўважыць, калі нада мной гэтая свечка лётае. Таму скрытнасць зараз не той, каб... Так, драўгры пачынаюцца. Ясна, яны нават не размаўляюць і пачынаюць біцца, так? А, тут некрамант свайго калегу падняў, я зразумела. Так, і хто яшчэ на мяне нападае? Яшчэ адзін шкілет. Ну, давай, нападай. Скайрым ад пачатку арыентавалі на... Да, ну так, на кансолі арыентавалі. Лагічна. Дзякуй за тлумачэнне, Ціртхэ, гэта сапраўды лагічна. Шкада. Шкада, што так выйшла. Блін, я нават зараз не памятаю, як яно, што было ў Моровіндзе. Так даўно гуляла. Ну, не памятаю вось канкрэтна, як яно робіцца. Медны абруч Сонікса. Нешта прыгожа. Выглядае на прыгожай. Так. Верну зараз свечку. Кубка попелу, дробный камень душ. Рецепт яда от страху. Окей. Так, а где ж тут яшчэ один маг? Тут же яшчэ один маг был. А, вон ён. Далей. Некроман новичок. Все, ну и бачно, что новичок. Книга заклёнов поднять зомби. А у меня есть такая... Такий заклён. Заклёнов есть того. Назад. Можно нават покласть назад, а потом я постараюсь вернуть на место. Опа. Ну, не зусім так, як хацелася б, яна дагары нагамі, але яна ляжыць на месцы. Цікава, што гэтая святло свечкі знікае неяк раптоўна, нават не
паступова патухаюча, просто раз і знікла. Буфет. Что тут у буфете есть? Солома и вода. А тут дробный камень душ. Навошта я збіраю гэтыя камені душ? Я ж не чарую асабліва. Золото. Раздёж Швендала. Швендала? Швендала малого выклікання. Ага, і квест паказвае, што за гэтымі дзвярыма мяне чакаюць кніжкі. Так, павуцінне не рэжацца мячом. Ну ладно. Крэпасць смерці бляск. Ну што, заходзім? Там некая чараўніца, якая скрала кніжкі у нашай калегіі. Лік душ. Шепчет грашыма, даведнік найміты па Маркарт. О, божахна, Маркарт, памятаеце, як я прыйшла ў Маркарт тут разбірацца з нейкай справай гільдыі зладзеяў, а там бац, і мяне у вязніцу кінулі. Так, хто тут? Ці змагу я да яго падкрасціся? Я не змагу. Все, заўважылі. Так, а трынах? А чый ты трынах? Так, яна выбухнула. І цікава, яна ператворыцца ў кубку попелу, ці... Так, гэта нейкі круг выклікання. Бабулька з дадолем знаёмыя на тэлефоне розшукаюць. Цікава, яны, напэўна, памыліліся нумарам. Шкада, ці знойдуць яны свайго Юру ў выніку? Спадзяюся, што знойдуць. Дзверы забыцця. Ух ты! Так. Так, давайте-ка пачытаем. Вось гэта нешта цікавае. Мне вельмі падабаецца, што тут Oblivion пераклалі, тому што, ну, сапраўды Oblivion, это ж забыццё, дзверы забыцця, аўтар Сейф Іш Хіджа. Калі ты ўваходзіш у забыццё ўваходзіць у цябе. Най Тыро Лар. Найвялікшым магам з усіх, што калікольвек жылі, быў мой настаўнік Моріян Зенас. Вы ведаеце яго як аўтара кнігі аб забыцці, вырашальнага тома пра ўсё, што датычыцца Дэйдра. Нягледзячы на ўвесь попыт за мінулыя гады, ён адмаўляўся абнаўляць сваю класічную працу новымі знаходкамі і тэорыямі, бо знайшоў, што чым больш хтосьці занураецца у гэтыя тэмы, тым менш разумее ў іх. Яму не патрэбныя былі здагадкі, ён патрабаваў фактаў. У дзесяцігоддзі да і пасля выдання аб забыцці Зенас стварыў велізарны кнігазбор на тэму забыцця царства Дэйдра. Ён аддаваў час як даследаванням, так і асабістаму магічнаму развіццю, мяркуючы, што калі ён знойдзе шлях у небяспечны таямнічы свет, што ляжыць за межамі нашага, яму спатрэбіцца ўся магічная моц, каб не загінуць там. За 12 гадоў да падарожжа, якую вянчала ўсё ягонае жыццё, Зенас наняў мяне ў якасці свайго памочніка. Я адпавядаў 3 патрабаванням, якія ён меў да кандыдатаў. Я быў маладым і гатовым дапамагаць без пытанняў. Я мог аднойчы, прачытаўшы кнігу, запомніць увесь яе змест. Ух ты, вось гэта памяць. І, нягледзячы на сваю маладосць, я ўжо быў майстрам выклікання. Зенас таксама быў майстрам выклікання ўсіх астатніх вядомых і невядомых школ, але ён не хацеў спадзявацца толькі на свае здольнасці ў гэтай небяспечнейшай справе. У падзямельным сховішчы ён выклікаў Дэйдры, каб распытваць іх пра іхную радзіму. Дзеля таго, каб пераканацца, што яны з'явяцца, яму патрабавалася дапамога іншага выклікальніка. Разам мы звязвалі Дэйдра, а потым высылалі іх назад, не атрымаўшы шкоды. Я заўсёды буду памятаць гэтае сховішча. Не за знешні выгляд, які быў простым і функцыянальным, але за тое, што нельга ўбачыць.
У паветры гулялі пахі, якія пакідалі па-за сабой выкліканыя істоты. Пахі кветак і серы, распусты і раскладу, магутнасці і шалёнства. Я зараз адчуваю іх. Выкліканне, калі спрасціць, для неабазнаных асоб злучае розум выклікальніка і выкліканага. Гэтая крохкая сувязь прызначана толькі дзеля таго, каб прывабіць, утрымаць і падпарадкаваць. Але ў руках майстра яна можа стаць значна мацнейшай. Псіджыкі і двемеры могуць, у дачыненні да двемераў, пэўна, трэба сказаць, маглі звязвацца з чужымі розумамі і весці размову на вялікай адлегласці. Гэтае ўмейства часам называюць тэлепатыяй. За час нашай сумеснай працы паміж мной і Зэнасам усталявалася гэткая сувязь. Гэта здарылася выпадкова ў выніку цеснага супрацоўніцтва двух выклікальнікаў, але мы вырашылі, што гэта моцна нам дапаможа, калі ён здолее выправіцца ў забыццё. Улічваючы, што для камунікацыі з жыхарамі гэтага царства стае нават навыку выклікальніка-аматара, мы разлічвалі, што будзем таксама камунікаваць на адлегласці, каб я занатоўваў усё, што ён мне кажа. Дзверы забыцця, калі ўжыць фразу Морейна Зэнаса, нелёгка адшукаць, і мы перабралі мноства магчымасцяў, перш чым выйшлі на тую, якая ўтрымлівала ключ. У псіджыкаў з этэрыума ёсць месца, якое завецца пячорай мрояў, адкуль нібыта можна ўвайсці ў царства Дэйдра, а потым павярнуцца. Яхезіс соты сіл нематых і многія іншыя карысталіся гэтым варыянтам, але нам, нягледзячы на шматлікія звароты да ордэну, адмовілі. Цэларус, ачольца ордэна, сказаў нам, што пячору завалілі дзеля ўсіх найбяспекі. Мы спадзяваліся скарыстацца развалінамі баявога спічака, каб патрапіць у забыццё. Брама запруды па-ранейшаму стаіць, хоць сама пляцоўка для выпрабавання імперскіх баявых магаў была разбурана за часамі Джагара Тарна. На жаль, пасля доўгіх і марных пошукаў мы зразумелі, што, калі спічак быў разбураны, усе шляхі да іншых царстваў, Каір-на-душ, цені падступнай спусташальнага вытоку абарваліся. Напэўна, гэта найлепшае, але мы зноў аддаліліся ад сваёй мэты. Пэўна, чытач чуў пра іншыя дзверы, і таму магу яго заверыць, што мы шукалі іх усе. Некаторыя ёсць чыстай выдумкаў, альбо іх папросту немагчыма адшукаць, маючы толькі абрыўкі ведаў. У кнігах сустракаюцца ўзгадкі пра прорву Маруха, Карынгтонская люстра, Мантэланаў крыж, ростань, гару, загадкавую алхімічную формулу гіяцынта і ўзыходнага сонца, а таксама шматлікія іншыя месцы і рэчы, якія нібыта ёсць дзвярыма, але мы не здолелі іх адшукаць. Некаторыя існуюць, але ў іх немагчыма ўвайсці без пагрозы для сябе. Вір у Абысінскім моры, які завецца крутаверцю, бала, паглынае цэлыя караблі і можа быць праходам у забыццё. Нагадвае берманскі трохкутнік. Але шалёныя воды несумленна зацягнуць на дно кожнага, хто паспрабуе наблізіцца да яго. Таксама мы вырашылі, што не варта рызыкі скакаць са слупа траса 300-метровай каралявай спіралі, хоць мы бачылі, як слоады прыносяць на ёй ахвяры. Некаторыя ахвяры загінулі ад падзення, але іншыя сапраўды знікалі, перш чым разбіцца аб каменне. Паколькі слоады самі не зусім разумелі, чаму некаторыя гінуць і некаторыя знікаюць, мы вырашылі, што шансы тут не на нашу карысць. Найпрасцейшы, у той жа час найбольш складаны спосаб патрапіць у забыццё, папросту перастаць быць тут і пачаць быць там. Гісторыя ведала чарадзеяў, якія падарожнічалі па іншых светах, быццам бы па ўласным жаданні. Большасць з іх даўно памерлі, калі ўвогуле існавалі, але нам удалося адшукаць аднаго жывога. У вежы ля заліва Зафірбель на востраве Уарненфелл у правінцыі Морыўінд існуе вельмі стары, вельмі скрытны чарадзей на імя Дэвайдфір. Да яго было нялёгка дабрацца, і ён не надта хацеў дзяліцца з Морейным Зэнасам сакрэтамі дзвярэй забыцця. На шчасце, мой настаўнік уразіў Фіра сваім веданнем гісторыі, і чарадзей навучыў Зэнаса. Я парушу сваё абяцанне, якое даў Зэнасу і Фіру, калі апішу тут працэдуру, і нават калі б я мог, я б не стаў гэтага рабіць. Калі існуе нейкае небяспечнае веданне, то гэта яно. Але я не раскрыю страшнай таямніцы, калі скажу, што метода Фіра заснаваная на выкарыстанні мноства парталаў, створаных чарадзеямі Талвані, якія даўно зніклі і лічацца загінулымі. Хоць кропак уваходжання было няшмат, мы ацанілі іх адносную надзейнасць і бяспечнасць і зрабілі выснову, што нам пашчасціла з інфарматарам.
Потым Морэн Зенас пакінуў гэты свет, каб працягнуць свае даследаванні. Я застаўся ў бібліятэцы, каб занатоўваць ягоныя паведамленні і дапамагаць яму. Порах, прашаптаў ён да мяне на першы дзень сваёй выправы. Нягледзячы на змрочнасць таго свету, я чуў ягоным голасе захапленне, якое рэхам адбівалася ў маім розуме. Я магу бачыць ад аднаго краю света да іншага скрозь мільёны адценняў шэрага. Тут няма неба, або зямлі, або паветра, толькі частачкі, якія лунаюць, падаюць, круцяцца вакол мяне. Я мушу лятаць і дыхаць з дапамогай магіі. Зенас нейкі час даследаваў туманны край, сутыкаючыся з паравымі істотамі і замкамі з дыму. Хоць ён не сустрэў там прынца, мы прыйшлі да высновы, што гэта была папяловая яма, дом малаката, дзе горыч з драдай парушнай абяцанні напаўняюць прастору кіслым попелам. Нябёсы гараць, пачуў я ад яго, калі ён перабраўся ў наступнае царства. Зямля гразкая, але ісці можна. Я бачу навокал счарнелыя разваліны, нібы калісьці вельмі даўно тут пранеслася вайна. Паветра марознае, я выклікаю на сябе вогненныя кветкі, але мяне ўсё адно як быццам колюць дзянымі кінжаламі з усіх бакоў. То была халодная гавань, дзе за прынца молах бал. Зенас меркаваў, што гэтак можа выглядаць будучыня Нірна пад уладай караля гвалту. Спустошаным і няплодным, напоўненым пакутамі. Я чуў, як Морэн Зенас плача, гледзячы на страшэнныя вобразы, здрыгаецца, азіраючы імперскі палац, запэцканы крывёй і экскрементамі. Зашмат прыгажосці, задыхнуўся Зенас, патрапіўшы ў наступнае царства. Я напаў сляпы, я бачу кветкі і вадаспады, велічныя дрэвы, срэбныя гарады, але ўсё размытае. Колеры льюцца бы вада. Зараз ідзе дождж, і вецер пахне парфумаў. Гэта несумненна месячны цень, дзе жыве Азура. Ух ты, класна напісана. Зенас меў рацыю і, неймаверна, ён нават меў аўдыенцыю самой каралевы золку і прыцемкаў у ейным палацы з ружаў. Яна выслухала ягоную гісторыю з усмешкай і распавяла яму пра прыход Нераварына. Майму настаўніку настолькі спадабаўся месячны цень, што ён пажадаў застацца там назаўсёды, хай бы не напаўсляпым, але ён ведаў, што мае скончыць падарожжа дзеля навукі. Я пасярод буры, паведаміў ён мне, увайшоўшы ў наступнае царства. Я напісаў зямлю, пакрытую цёмнымі крывымі дрэвамі, населеную гулкімі духамі і накрытую туманам, і здагадаўся, што гэта маюць быць мёртвыя землі Мэхрунаса Дагона. Але потым ён хутка дадаў: «Не, я больш не ў лесе. Была маланка, і я апынуўся на караблі. Мачта расколатая, уся каманда забітая, штосьці насоўваецца скрозь хвалі. Вох, багі, чакай, цяпер я ў цёмным падзямеллі ў каморы». Ён быў не на мёртвых землях, але ў дрыгве, царстве кашмараў Верміны. Кожныя некалькі хвілін біла маланка і рэальнасць змянялася кожны раз на ўсё больш страшэнную і паскудную. Спачатку цёмны замак, потым логавішча драпежных істотаў, залітае месячным святлом багнішча, труна, дзе яго пахавалі жыўцом. Страх узяў верх над маім настаўнікам, і ён хутка перайшоў да наступнага царства. Я пачуў ягоны смех. Вось тут, як я ў сябе дома. Морэн Зенас пісаў мне бязмежную бібліятэку, дзе паліцы цягнуліся ва ўсіх накірунках, а кнігі ляжалі стосамі на стосах. Асобныя старонкі насіў містычны вецер, якога ён не адчуваў. Усе кнігі былі ў чорных вокладках без назваў. Ён нікога не бачыў, але адчуваў прысутнасць зданняў, якія рухаліся сярод стосаў, перабіраючы кнігі ў вечным пошуку. То быў апокрыф, дом Хермеуса Морэ, дзе можна знайсці ўсе забароненыя веды. Я адчуў, як мой розум дрыжыць, але не мог зразумець, чый то быў страх, мой ці настаўніцкі. Наколькі мне вядома, Морэн Зенас пасля гэтага не наведаў будь-якія іншыя царства. Захраз у апокрыфе. Падчас візіту ў першыя 4 царствы настаўнік няспынна камунікаваў з мной. Увайшоўшы ў апокрыф, ён стаў больш маўклівы, як быццам занурыўшыся ў навуку і даследаванні, што былі сутнасці яго існавання ў Нірне. Я горача заклікаў яго ачуняць, але ён закрыў ад мяне свой розум. Часам ён шаптаў: «Быць гэтага не можа, ніхто нават не ўяўляе праўды, я маю вывучыць больш, я бачу свет, апошні пробліск ілюзіі, і ён распадаецца вакол нас».
Я крычаў, маліў яго сказаць мне, што робіцца, што ён бачыць, што вывучае. Я нават паспрабаваў скарыстацца выкліканнем, каб перанесці яго ў гэты свет, нібы Дэйдра, але ён адмовіўся. Морейн Зенас быў страчаны. Апошні шэпт ад яго я пачуў паўгады таму. Пасля папярэдняга мінула 5 гадоў, і да яго яшчэ 3. Я больш не разумею мовы ягоных думак. Мажліва, ён па-ранейшаму ў апокрыфе, згубіўшыся, але шчаслівы ў пасцы, з якой не жадае ўцякаць. Мажліва, ён праслізнуў паміж стосамі і зваліўся ў вар'ятнейшае гората, назаўжды страціўшы глузд. Я б уратаваў яго, калі б мог. Я б сцішыў яго на шэпт, калі б мог. Якая жудасная кніга, я заберу яе з сабой. Божа, я не чакала, што яна будзе такая доўгая. Так, мне пасля такога чытання патрэбна папіць. Ну і таксама вам нагадваю, што не пашкодзіць своечасова піць вадзічку. Ось. Як кажуць па-англійску, stay hydrated. Так, куды мне далей ісці? Я так... О, зноў вогненная трана не знік. Вось яна. Вау, прыгажунечка. Дык вось. Так, я так зачыталася, такая цікавая кніжка была, што я ўжо забыла, куды мне далей ісці. Так, мне трэба прайсці сюды, так? Пэўна, лепш скарыстацца святлом. Зараз схаваю гульню. Так. Ага, зноў на мяне нападаюць. Нічога, зараз... Гэта было хутка. Яны не дуже баявітыя, гэтыя магі. Так, што тут цікавае травяны струк. Файна. Огонь. Ты комментуешь, что тут есть. Хлеб. Уже есть хлеб? Абыдуся. До речі, можна ж перекусить. Ежа. Свойская ежа пускается обновление здоровья, магии и запасу сил. Ай, буде смачненько. Пшеница, пшеница, пшеница. Так, а что там еще? Саган. Червяки. Файная вопратка. Сапраўды цікава, ці заўважаюць мяне, ці прасцей мяне заўважыць, калі ці магутнага лічэння бяру, калі надо мной вісіць гэтае святло. Так, лёгкая крепости смерти бляск, віртуальнае памяшканне, адшукаць скрадзенай кнігі. Ага, зразумела. Потребуется ключ. Тут. А тут что? Скайрим. Это значит выход. Мне потребно не туды. Мне... Так, там стаіць транах. Я, напэўна, туды не пойду. Я пойду шукаць кнігі. Блин, мне показывает метка. Як же туда простить? Есть тут... Я ж тут уже ходила. Чему же я мимо прошла? Легко пустила. Отшукать книги. Так, я, напевно, заблукала трошки. Маркер 8. Ось маркер. Видать, мне все-таки придется биться с ледяным атронахом. Як же... Это, напевно, придется подняться, ці опуститься. Ладно. Где ж мой там выклик огненного атронаха? Давай, бися. Чему ты так марудно стреляешь? Давайте атронахи. Давай, вогненный атронах, ты же эффективная супраць морозного.
виявляється. Ефективно ж, так? Ой, видатно. Морозные соли. Давай. Ух ты, з одного удару. Снежные ягоды. Книжечки, жменька соли. Так, зараз. Свечка. Что ж там у Ронделі лежить такое? А, звоночек. Зараз я его заберу. Звоночек смерти. Є для худкої магії. Шмат-шмат книжок. Ага, так, подняться и... Эти двери зачинили з іншого боку. Зрозуміло. О, викликання. І ще один камінь Берензії. Яны сапраўды паўсюль ёсць. Язык цмока, аптекарскі падсумак. Ух ты, клас. Пустотныя солі я яшчэ не ела. Хотя яны у меня есть. Стол зачаровальника. Давайте расчаруем, что у меня там есть. Коли есть что расчаровывать. А, нема. Шкода. Ну ладно. Треба буде продать то, что у меня есть. Карта коваля, дробный камень душ. Живосребний зліток. Видатно. Шкло. Можно мне шкло? Это Варштат. Можно было бы нечто ковадло. Можно нечто сковать. Круто. Я напевно... Я не буду зараз марнувати на этот час. Так, ну не только бы у меня есть выбор, куда идти. Давай. Где ж ты там, в огненных тронах мой? Чего ты так не стреляешь? Давай. Малайчинка. Якая цудоўная праца. Прыгажунечка. Выклікальник новичок. Наванічны чараўнік новичок. Эх, новичков забивали. Не трэба на мяне нападать. Ніхто не потерпіць. Ну ладно, акрамя вампіраў. Вампіры потерпяць. Тут столько книжек. Горошики. Туалет и мешкание. Так, а где я себе сгубила? А вось я. Так, я еще больше отдалилась. Туальное помешкание. Ясно, я еще больше отдалилась от этого, от мэты своего квеста, але напевно, то в этом есть сенс. Мабуть, там есть некий інший уваход.
драўляныя дзверы. Так. Так, гэта не мой атранах. Вось мой атранах. Гэта чужы. А то я бачыла атранаха, падумала, што гэта мой. Так, пачакайце, яны змогуць нанесці шкоду адна адной? Не, па ідэі могуць. Забаўна, я думала, што іх будзе імунітэт. Яны нібыта танцуюць. Я магу глядзець на гэта вечна. Ой, уцякаю. Не паспела ўцячы. А, я думала, гэта агонь ад атранаха на мяне. О, вось і ключ. Выдатна. Знайшоўся ключ, значыць, можна будзе адчыніць. Так, а што тут за... Што за... Салодкі рулетик! Паглядзіце. Салодкі рулетик. І нават красці не прыйшлося. Гэта не цікава. Зато у мяне ёсць салодкі рулетик. Свяцілішча Вільянуса. А што за дабраславенне? У яго, напэўна, звязанае з магіяй, калі я правильно памятаю. Так, эмоцыі, актыўныя эфекты. Вось, повышение магии на 25 пунктов. Добрословение Вильянуса. Так, связано с магией. Обсмаженная цибуля, смаженная куриная грудка. Ах, як смачно яно ўсё гучыць. Ага, вежа, видать, отчиняю замок только раз на день. Ну ладно. Телепония магии. Ну, не только потребно. Так, уже скончивается. Я так все збирала, что уже скончивается... Ой, кошек. Навошта мне кошек? Что уже скончивается место у инвентары. Камені Барэнзі. Чаму яны такія... Эх, цяжкія. Стык. Мешачок з грашыма. Сен, тут обротка. Так, і навошта мне драўляны стен? Драўляны половник. Жалейка. А вот жалейку можно, в принципе, взять, калі я яшчэ не брала. Эликсир вытыкальника. Гэта я сказала, что у меня скончивается место и... Так, дробный камень душ. Ладно, навошта у меня. Жалейка одна, для меньшего срэбная руда, великий камень душ, Велкинский камень, велизарный камень душ. Друзі, это занятие можно, в принципе, повкидать. Величайный, велизарный. Гранат. Колькі граната у мяне? Ладно, хай лежать. Куды ж далей вядзе гэта шлях? А, напэўна, вось я набліжаюся да сваёй мэты.
Ага, вось і маркер. Добренько. Скруток ледяного шипа. Что тут яшчэ ёсць? Зелень ячэйня. Гэта мне трэба. Гэта я забіраю. Ритуальное помешкание крэпасці смерці бляск. Захоўваюся. Значыць, гэта ты ўрываешся ў мой дом і знішчаеш мае праекты. Якая прыемная сустрэча. Так. Хто ты? Імёны больш не маюць значэння. Ты можаш зваць мяне заклікачкай. Цяпер скажы, навошта было ладзіць тут гэткі гармідар? Я хочу забраць кнігі, якія належаць калегіі. Значыць, ты папросту лёгкай арэна. Гэта расчароўвае, бо ты выглядаеш шматабяцальна. Прыходзіш, ты вынішчаеш маіх памочнікаў, падрываеш маю працу. Гэта мяне раздражняе, таму, напэўна, я нічога табе не аддаму. Так... Дазволь мне сысціць з кнігамі, нейкіх праблем больш не будзе. Пераканаць, паспрабуем. Файна, забірай іх і знікне. Больш ніколі сюды не вяртайся, інакш сутыкнешся з маім гневам. Цудоўна, мы з ёй дамовіліся. Всё? О, як класна. Ладно, каб яна зразумела. Ноч слёз. Вау. Давайте-ка пачытаем. Раз ужо. Ноч слёзаў. Першая з кнігаў, па якую нас адправілі. Сартал займае важнае месца ў гісторыі Скайрыма, нават калі многія ўжо не памятаюць яго назвы. Гэта, канешне, адно з першых буйных нордскіх паселішчаў, адзін з першых людскіх месцаў у Скайрыме, а таксама першая вядомая сталіца іхняй цывілізацыі. Таксама гэта месца страшэннага кровапраліцця, дзе эльфы паспрабавалі выгнаць нордаў са Скайрыма, але тым самым толькі ўгневілі з Грамора і ягоных легендарных 500 паплечнікаў, якія выгналі эльфаў з Скайрыма і назаўжды зрабілі яго домам нордаў. Гэта вядомыя факты, але апроч іх мала што вядома. Што здарылася падчас ночы слёзаў, калі Сартал зраўнялі з зямлёй? Што справакавала эльфаў на настолькі руплівы, злосны напад і што абумовіла настолькі жорсткі адказ норд? У трактаце пра альфмерскае мінулае ад Віньгальма мяркуецца, што эльфы мерытычнай эры разам з сваімі субратамі-двэмерамі былі неймаверна прасунутым народам, але на тле астатняга насельніцтва Тамрыэля. Яны дэманстравалі магутнасць, якая пераўзыходзіла ўсё, што існавала ў той перыяд. Хоць гэтаму не маецца належнага тлумачэння, я веру, што гэты твор, супастаўлены з раннімі пісаннямі Хесепа Чырырніса, дазваляе меркаваць, што ў тую ноч у Сартале адбывалася нешта надта значнае. Праз тое, што мінула багата часу, сапраўдныя абставіны ночы слёзаў ёсць для нас таямніцай, але я пераканана, што гэта была не простая вайна за тэрыторыю або кантроль над Скайрымам. Я веру, што гэта была значная падзея, якая разгарнулася вакол чагосьці вельмі канкрэтна. Норды, будаваўшы месца, знайшлі штосьці пахаванае глыбока пад зямлёй. Яны хацелі пакінуць гэта там, але эльфы даведаліся пра гэта і пажадалі адабраць для сябе. Таму яны напалі на Сартал, маючы на мэце не выгнаць нордаў, але завалодаць гэтай эмоцыяй. Я мяркую, што Ізграмор нешта ведаў пра гэтую рэч, знойдзеную пад Сарталам, і склікаў сваіх людзей менавіта дзеля таго, каб не дазволіць эльфам забраць яе. Калі норды ўзялі Скайрым пад сваю ўладу, гэтую моц пахавалі глыбока пад зямлёй і запечаталі. Час схаваў ад нас веданне аб тым, што гэта было, але я спадзяюся, што час таксама пацвердзіць праўдзівасць маіх словаў. Мы маем прыкласці ўсе магчымыя намаганні, каб адшукаць Сартал і тое, што было страчана намі. Так, першая кніжка. Не хачу з ёй размаўляць, яна вусцішная. Так, апошні кароль Айлідаў. Аўтар Гермінія Цына. Айліды або высокія эльфы сердцазем'я кіраваліся радзілам у міфічную эпоху.
да пісьмовай гісторыі. На самой справе адной з першых занатаваных гістарычных падзей была заваёва вежы белага золата ў 243 год першай эры, з якой звычайна звязваюць заняпад айлідаў. Хоць панаванне айлідаў у серадзіллі сапраўды скончылася ў 243 годзе першай эры, гэта было ўсяго толькі найбольш відавочная падзея ў доўгім ланцужку. Першыя 2 стагоддзі першай эры вызначыліся барацьбой паміж вялікімі айлідскімі нордамі серадзіла. Алесія скарысталася гэтым перыядам грамадзянскай вайны, каб распачаць сваё паўстанне. Імперскія гісторыкі традыцыйна звязваюць ейную перамогу з дапамогай з боку Скайрыма, але відавочна, што некаторыя айлідскія лорды таксама выступалі на баку паўстанцам падчас аблогі вежы белага золата. Папулярныя выяўленні айлідаў як жорсткіх рабаўладальнікаў вядома грунтуецца на неаспрэчных фактах, але мала каму вядома, што некалькі айлідскіх прынцаў прыцягвалі кіраваць серадзілам пасля 243 года ў якасці васалаў новай імператаркі. Гэта сведчыць пра тое, што айлідская ўлада не выклікала паўсёхнай агіды, або пра тое, што Алесія і ейныя наступнікі былі больш прагматычнымі, ніж мяркуецца. Так ці так, раскопкі розных айлідскіх паселішчаў паказваюць, што яны былі абжытымі і нават пашыраліся падчас гэтак званага позняга айлідскага перыяду. 243 год, 498 год першай эры. Па першасці большасць айлідскіх лордаў кіравала сваімі надзеламі ў ролі васалаў новага чалавечага ўраду. У некаторых выпадках айлідскіх прыхільнікаў Алесіі нават узнагароджвалі новымі землямі, адабранымі ў былых рабаўладальнікаў. Невядома, да якой ступені захоўвалася рабства ў ранняй серадзільскай імперыі. Людзі працягвалі жыць у надзелах, якімі кіравалі айліды, але ніхто не ведае, на якіх умовах. Гэткія стасункі з самага пачатку былі няпростымі, і яны не маглі доўжыцца незадаволенай прысутнасцю айлідскай шляхты ўнутры імперыі было адным з асноўных фактараў росту алесіянскага ордэну, заснаванага Марукхам. Першымі ахвярамі алесіянцаў былі якраз айліды серадзіла. На пачатку 4 стагоддзя першай эры выжыўшыя айлідскія суполкі ў кіраваннях людзьмі на дзелах былі павынішчаны, уцекачы падаліся падчасовай аховы яшчэ не забітых айлідскіх лордаў. Так, боже, калі гэта... трошкі засталося. Гэта кніжка даволі нудная, у адрозненне ад той, якую мы чыталі раней. Затым у 361-м алесіянцы взялі ўладу ў імперыі і распаўсюдзілі па ёй алесіянскія дактрыны. Прывілеі айлідскай шляхты былі скасаваныя. Распаўсюд гэтых дактрын не затрабаваў моцнага гвалту. Відавочна, на той момант татальная перавага ўжо была на баку людзей, і вынік выглядаў цалкам відавочным. Таму большасць айлідаў папросту пакінула серадзел, каб у выніку растаць у эльфскім насельніцтве Логалесе і Высокай скалы. Несумненна, ўзнікненне гегемоніі Дарэнії можна звязаць з заходам айлідаў з серадзіла, але гэтае пытанне слаба вывучана гісторыкамі. Так ці так, рэшткі айлідаў перажылі перыяд панавання алесіянцаў, бо мы ведаем пра апошняга караля айлідаў, які далучыўся да бітвы на Галенумбрыйскіх тонях, дзе Дарэні нанеслі рашучую паразу алесіянцам у 482. Невядома, як гэты кароль перажыў папярэдняе стагоддзе. Мы нават не ведаем, кім ён быў, але нядаўнія даследаванні паказваюць на Неналату як на месца апошняга спачыну апошняга караля. На жаль, проста зараз імперскае фінансаванне, патрэбнае для належнага даследавання гэтых велізарных развалін, атрымаць немагчыма, таму пошукі адказу на гэтае пытанне застаюцца абавязкам наступных пакаленняў. Так, і навошта я была патрэбная гэтая кніга? Той, каб там было нешта пра магію. Яна яшчэ так паставіла ўсё на гэтыя кругі для выклікання. Фрагмент аб Артеме. Аўтар Таурча Іл Ансельма. А гэта ж хіба не... гэтая... так, гэта Псіджацкая выспа. Колькі тут? Нормально. Пачытаем зараз. Просто ўжо пора рыхтавацца да Новага году, таму
Напэўна, дачытаем кніжкі, выйдзем адсюль скончым. Выспа Артем ёсць трэці па памерах у архіпелаге Куляння. Яна знаходзіцца на поўдзень ад Марыдунонскага паселішча Патанса і на захад ад аматэрыковага паселішча Арунсібэй. Артем вядомы як дом ордэна псіджыкаў, магчыма, найстарэйшага ордэну мніхаў у Тамрыэлі. Першая пісьмовая ўзгадка псіджыкаў датуецца 20-м годам першай эры і датычыцца слыннага брэтонскага мудраца і пісьменніка Ворната, які паплыў на Артем, каб сустрэцца з Яхезісам, майстрам рытуалаў псіджыкаў. Ужо тады псіджыкі былі дарадцамі каралёў і прыхільнікамі старэйшага шляху, якому іх навучыла першабытная раса Тамрыэля. Старэйшы шлях – гэта філасофія медытацыі навукі, якая нібыта падпарадкоўвала сілы прыроды волі чараўніка. Сутнасна гэта адрозніваецца ад магіі, але прынцыпы дзеяння прыкладна тыя ж самыя. Як круто. Так ці так, наўрад ці ёсць супадзеннем, што выспа Артем літаральна знікла на пачатку другой эры, прыкладна ў перыяд заснавання гільдыі магаў Тамрыэлі. Даследчыкі і навукоўцы маюць мноства тэорый наконт гэтай падзеі, але, напэўна, ніхто, акрамя самога Яхезіса і ягоных падначаленых, не ведае ўсёй праўды. Мінула 5 стагоддзяў, і Артем вярнуўся. Псіджыкі на выспе былі тымі ж самымі асобамі, збольшага эльфамі, што зніклі на пачатку другой эры і лічыліся мёртвымі. І яны не маглі або не жадалі раскрыць таямніцу таго, дзе быў Артем увесь гэты час, або таго, куды падзеўся Яхезіс і першая рада псіджыкаў. Зараз псіджыкаў ачольвае мудры Цэларус, які засядае ў радзе Артема ўжо 250 гадоў. Уплыў рады на палітыку Тамрыэля хвалепадобны. Караі Куляння, асабліва марыдунонскія, часта звяртаюцца да псіджыкаў. Імператар Урыэль V быў пад уплывам рады на першых і найбольш слаўных этапах свайго кіравання, на сваёй катастрафічнай выправы на Кавір. Існуе нават меркаванне, што флот караля Оргума Піяндарнейскага быў знішчаны сумеснымі высілкамі імператара Антыёхуса і ордэна псіджыкаў. Апошнія 4 імператары Урыэль VI, Марыхата, Пелагіус IV і Урыэль VII падазрона ставіліся да псіджыкаў і таму адмаўляліся пускаць амбасадараў з выспы Артем у імперскі горад. Нанесці Артем на геаграфічную мапу даволі цяжка. Мяркуецца, што яна няспынна змяняе сваё месцазнаходжанне ці выпадковым чынам, ці па загадзе рады. Выспу амаль ніхто не наведвае. Кожны, хто жадае сустрэцца з псіджыкамі, можа пашукаць сувязных у Потанце і Арунсібэй, таксама ў іншых каралевствах Куляння. Будь ён больш даступным, Артем стаў паўлюбёным месцам для вандроўнікаў. Я аднойчы была там і па-ранейшаму бачу ва сне яго ідылічныя сады і чыстыя пашы, ціхія спакойныя лагуны, туманныя гушчары і непаўторныя дойлідства псіджыкаў, якое выглядае натуральным, як уся навакольная зямля. Асабліва мне хацелася б даследаваць вежу Цефора, бо гэта рэліквія, якая засталася ад расы, што жыла там яшчэ да высокіх эльфаў. Псіджыкі па-ранейшаму праводзяць там свае рытуалы. Магчыма, аднойчы я туды павярнуўся. Завага, цяпер аўтар гэтага тома перабывае на выспе Артеум па запрашэнні майстра Сарджэніуса з Артеумскай рады. Як класна. Куды хацела, туды і патрапіла. Так, а адсюль можна выйсці? Патрабуецца ключ. Так, а ключ, напэўна, у яе. Цікава, так, я зараз захаваюся, мне цікава, ці змагу я у яе скрасці. У яе нічога няма? А дзе ключ узяць? Я дала табе тое, што табе патрабавалася, цяпер ідзі. Але я хачу выйсці хуценька, ну ладно. Мне прыйдзецца ўвесь гэты шлях назад. Логалесія і высокая скала, тое, што іх перакладзе, нагадала пра жарт, што Скайрым так названы гона сыра йогурта Скай. Скайрым жа гэта нябесная мяжа. Ось. Так што, ну, яе назва перакладаецца. Просто не пераклалі ўжо праз тое, што яно, ну, больш звычная гэтая назва, напэўна. Так, як жа... Так, я, напэўна, лепш
тэлепартуюся. Ось. Ай, мне ж трэба выйсці, каб тэлепартавацца, я зразумела. Ладно, тады буду тупаць. Так, гэтае месца я памятаю. Памятаю гэтае месца. В прынцыпе, оно тут на прасткі ідзе, таму заблукаць складана. А вось рэшткі марознага атранаха. Лёг крепости смерти бляск, потребуется ключ. Ага, я отчинила эту штуку. И, мабуть, яна мне паскорыць выход. Не. Напэўна, не паскорыць. Гэта вось тут я вызваліла гэтага мага. Чараўніка. Так. Крепость. Ладно, напэўна, мабыць, сапраўды будзе. Ці там ёсць выход? Зараз паспрабую. Так. Сожалено. Ага, яна паказвае цяпер, што выхад тут. Ладно, значыць, пойдзем так, як і прыйшлі. Спач. Жадальвена ад скыра. Ну, я, да рэчы, упершыню чула пра скыр. Цікава. Ніколі да гэтага пра яго не чула. Ну, пра такую версію паходжання назвы. Так. Рэшткі бойкі. Так, мне падалося, ці там зелле. Не, гэта не зелле, гэта віно. Ну, мяне цікавіць зелле. Так, я спадзяюся, я іду в правильном напрамку. Так, все, хутка выход, ура! Вось, вода. Я яшчэ хвалявалася, што кніжкі тут падтопіць. О, дарэчы. Гэта... Ой, тут была пастка. Я не заўважыла. Так, падлякуюся. Ох, выйшла. Тады можна і не тэлепартавацца, таму што потым жа мы пойдзем вось сюды. Ну і раз я ўжо блізка знаходжуся, то адразу на наступным стрыме туды і пойдзем. А на сёння ўсё. З надыходзячым вас Новым годам. Мне было вельмі прыемна пагуляць у Skyrim, і я была вельмі рада, што вы завіталі. Спадзяюся, наступны год прынясе вам шмат асалоды і паўсі, спадзяюся, ён будзе лепшы. На сёння ўсё. Дзякуй за тое, што прыйшлі да мяне, і да наступных стрэч, да пабачэння.